Добрый дзень. Правяраю. Ёсць, падаецца ўсё. І бачу, што ў мяне павінна быць чуйна. Добры дзень усім. Добры дзень. Спадзяюся, у вас усё добра. У нас сканчэнне дэстрэндінга ўжо гульня пройдзена. Мы робім дадатковыя квесты і сядзім, трэндзім, чылім далей. Працягваем. І... гэта, ладно, паведамленне. У нас засталося на тое, што хацелася б зрабіць дакладна, гэта адчыніць усе тэрыторыі. То бок, вось у нас засталася вось гэтая... Зараз, пачакайце. Зручней сеў. Застаўся адзін кавалачак тэрыторыі, вось гэтай, які адчыніць нам штосьці. Таму што ў нас у Магеллане адзначана як, чалавечкі нейкія. Вось. І мы адчынім яе гэтую тэрыторыю, потым пойдзем у горы, хутчэй за ўсё, будзем просто скончваць дастаўкі там, таму што ў нас самае горшае, па-моему, адносіны з усімі гэта ў гарах, таму што там складаней дабірацца туды, вось гэта ўсё. І, дарэчы, цікава, тут ёсць манарэйка, і гэта значыць, што тэарэтычна мы можам манарэйку цікава пракінуць. А як яна будзе? Я зразумеў, мне падаецца, я разумею, як будзе манарэйка ісці. Манарэйка пройдзе вакол гары, прыедзе вось сюды і спалучыцца вось тут. То бок яна не дайдзе да гэтага вузла. Што дзіўна, дарэчы, дагэтуль усе фортноты мелі сувязь. Манарэйка тут выходзіць. Цікава, як яна пойдзе. Ладно, манарэйка пакуль гэта не асноўная і не вельмі важная. На манарэйцы можна вельмі вялікую колькасць грузаў дастаўляць і там для дарог будаваць вось гэта ўсё. Вітаю, Арыгана. Манарэйка можа дазваляць вялікую колькасць грузаў дастаўляць, але ў асноўным яна карысная для дастаўкі якраз такі груза для дарог вось гэтага. Таму што яны прыводзяць, усе манарэйкі прыводзяць да руднікоў. Ты тут падумала? Зноў з раніцы падумала. Окей, ладно, да. Так, слухаю, мне цікава. Мы зараз каля Mr. Impossible, у нас подразваленая машина, у ёй даволі шмат груза. Давайте паглядзім, у меня ёсць нейкія асноўныя заказы. Асноўныя заказы ёсць толькі для гэтага даставіць, так? А гэта назад. Давайте вернемся да яго, каб вярнуць яму просто. Мне патрэбна было бы адрамантаваць машину. Пытанне, конечно, цікавае. Давайте, можа... машина яшчэ ў нармальным стане, плюс-мінус. Мы пад'едзем да камандзіра, яму вернем яго груз. Таму што гэта квест, які мы часткова зрабілі і не вярнулі яму. А потым паедзем на ўсход праз цэнтр, у якім мы адрамантуем нашу машину, потому што, вы бачыце, яна ўся іржой пакрытая. Ну, давай, машинка. Так, ёсць, выехалі. Ну из-за таго, што мы адчынілі тэрыторыю, дарэчы, зараз мае сэнс больш пабудаваць тут канкрэтна прям дарогу. Патрабуе шмат металаў, прям шмат металаў. Тут таксама нам спатрэбіцца прям 1000 металаў. Ну ладно. Альбо можна з гэтым Mr. Impossible паспрабаваць палепшыць адносіны, але мы гэтага зараз рабіць не будзем. Тут даволі роўная тэрыторыя адносна, так, яна тут не ідэальная, але не складана тут ехаць. Гэта не нейкія горы альбо штосьці такое, і самы асноўны кавалак мы пабудавалі, які нам ускладняў жыццё. А хто ў Bridges ведаў, што BB-28 гэта лу, бо калі падумаць, гэта даволі па-садыску. Даць Сэму яго дзіця як інструмент для выкарыстання, напрыканцы яго ўвогуле паслалі спаліць BB сваімі рукамі. Мне, наколькі я зразумеў, гэта Бріджит і ведала. Я падумаў, што гэта яна ведала. Яна ж пераназначыла нумар, а яна адзін чалавек, які ведаў увогуле. Яна пераназначыла нумар BB00,
і назначила на BB-28. І ў гэтым як бы яна таму і схавала BB-00. Дзіцёнка Сэма. Вітаю ўсіх. Піласмокчам? Так. Па сутнасці так. Але мы робім гэта, ну, не прям усё да поўнага там ідэальнага вычышчэння, мы не на 100% робім гульню. Мы робім тое, што цікава, і у нас ёсць, напрыклад, адкрыццё тэрыторый, калі адчынім тэрыторыю, ну, а чаму тут? Быццам бы нехта праехаў. Бачыце, тут тропка такая, быццам бы хтось тут праязджае скрозь камяні. Дзіўна. Вось. Мы адчынім апошнюю тэрыторыю, бо ёсць відавочны знак, які паказвае колькасць людзей, якіх мы аб'ядналі, так? І, можа быць, нам какую-небудзь катсцэнку за гэта пакажуць. Ну, вось такая, узнагарода якая-небудзь будзе. Вось. Да гэтай апошняй тэрыторыі мы зараз і паедзем. Як толькі я здам гэты груз і адрамантую машыну. Адрамантуваць машыну прыйдзецца заехаць у іншае месца. Так, пачакайце-ка. Узяць заказы. А я, атрымліваецца, узяў заказ і не выканаў яго. Я аддаў камусьці яшчэ? Альбо я нават груз не забраў. Мне падаецца, я аддаў груз. Машына. Блин, а я думаў, я з сабой яго возіў. Не, атрымліваецца, я груз проста аддаў. Так, яго няма. Блин, я тады просто так скатаўся. Давайте возьмем, можа, які заказ по дарозе. У іх было нешта для містера Impossible. Мы можем туды заехаць. О, гэта яшчэ экспрэс. Ну ладно, давайте, без розніцы. Да містера Impossible было бы файна з'ездзіць. Вінтажныя віскі. Да халеры яго, просто цэлы грузавік. І перад тым, як мы адправімся, таймер уже пайшоў. Я спадзяюсь, таймер не ідзе, пакуль я гляджу тут. Можа быць, я яшчэ што-небудзь у тым напрамку забяру. Так, гэта не ў тым напрамку, гэта не тое. Гэта не тое, да піца-шэфа. Шмат тут панакідалі, насамрэч. Вось, гэта можна ўзяць. Вось гэта можна ўзяць. І вось гэта можна ўзяць. І ўсё гэта ў машыну таксама. І паехалі. А зараз трэба спяшацца. У нас всяго 1,5 хвіліны, гэта мало. Зараз чат вы бачыце, але я поўнасцю сканцэнтруюся на дастаўцы, бо рэальна мало часу. Магчыма, без пэўных будынкаў нават гэта не робіцца увогуле. Мне патрэбны будынкі тыпу гэтага самага. Ну я не ведаю нават. Не ведаю нават, чым лепей было бы. 30 секунд уже прайшло. То бок трэць часу. Для містера Impossible не той, каб далёка. Просто што там даволі душна спускацца з гары. Бок вось зараз мы амаль уже доехали. Блин, не там съезжаю, ладно. Давай. Спяшаемся. Засталося ўсяго 10 секунд, мы не паспеем. Трэба просто хутчэй ехаць неяк. Дарэчы, як тады? Я-то на максімуме сваёй хуткасці ехаў. Такая колькасць груза не факт, што змесціцца ў гэтым самым, напрыклад. Не факт, што яна змесціцца ў матацыкле. Матацыкл можа хутчэй прыехаць. Ну вось, я спазніўся. Але груз застаўлены, таму я ўсё роўна павінен зарабіць лайкаў.
Так. Ну, гэта камень нейкі аналог платформы 9,3, і трэба як след разагнацца, каб прайсці. А, дакладна, я не паспрабаваў. Трэба было з ось гэтым грузам паспрабаваць, а я тады бы сабе шлях скараціў бы, не патрэбна было бы камень аб'язджаць. Портер са склерозам. Ну, гэта ёсць у мяне. Да Хартмана, не, гэта заказ для містера Impossible. Дарэчы, ну, не паспеў, эску не атрымаў, але ўсё роўна нармальна лайкова цыпалі. Трамплін трэба будаваць. Ну, вот для спуска трамплін быў бы файны, ён бы мне сэканоміў даволі шмат часу, але адзін трамплін нічога не вырашае. Мне ўсё роўна, я спазніўся на 30 секунд. Трамплін мне бы сэканоміў секунд где 10-15. Вось, астатнія 15 секунд патрэбна яшчэ адкусьці дастаць. Я заказу на хуткасць большага брала, калі нацягвала паўсюль тросы, але там аб'ёмы абмежаваны. Ну тут ось здаравенны аб'ём. Тут патрэбна на хуткасць на машыне. Альбо на машыне, я не упэўнены, можа быць, на матацыкл змясцілася б усё. Вось на матацыкл можа хутчэй прыехаць. Зноў іх галаграма Die Hardmana. З танцам Die Hardmana, дарэчы. Хоць хлопцы мяне і напружваюць, але ўзнагароды пытаюцца будуць смешныя. Ну, такія, цікавыя. Танец Die Hardmana, я так разумею, гэта якраз такі з канцоўкі бліжэй. Так, а вот зараз поедем уже ремонтовать машину. Это было просто по дороге. Так. Поедем на ремонт. И после ремонту отправимся уже до апошняй локации. Груз у нас павінен был яшчэ захавацца, я спадзяюся. Давай-ка. Поглядим. Дзесьці там павінен быць некія іклык нейкі, там старажытнай жывёлы нейкай. Вось, акамянелыя іклыкі. Біўні нават. Это не просто іклык. Усё яшчэ ёсць, усё яшчэ працуюць. Калі машына не зламаецца, то мы гэта давязём. Машынка, давай, едь. Каб вы разумелі, яна зараз на паскарэнні едзе. Прям несемся. А чаму так павольна? Так, ну ладно. Я так про заказы чытаў. А Die Hardman мне да гэтага не падабаецца. Ну, ён зараз, скажем так, ніякую ролю амаль не выконваў на працягу усяго. Давай, машинка. Это машина без, ну, горной гумы, гэтай для складанай мясцовасці. Але гэта і не моя машина, таму... Чаму бы не? Давай, машинка. Давай яшчэ крыху. Ну, давай. Яшчэ крышечку. Вось, выезжаем. Все, выбраліся. Нешта з сабой ўсё падбіраем. О, дарэчы, батарэйка. Давайте зарадим. У нас ёсць трошки металлаў там і астатняга. Я думаю, давайте тут скарыстаем. Па-першае, разгрузім машину, а па-другое, ўжо і частку дарогі пабудуем. Так, металлы, кераміка, ось гэта ўся пойдзе. Хоць тут і патрэбна нейкая просто ляснутая колькасць. О, сам памыць яшчэ патрэбна будзе. Яго там не пазнаць.
Машина местами прям ледь едет. Колькі у нас непабудаваных дарог? Даволі шмат, ну як, меншая частка, скажем так. Але ўсё роўна дастаткова. У нас вось гэты кавалак не пабудаваны, так? То бок, па сутнасці, з адзінокага камандзіра міма містера Impossible і вось да раздатачнага цэнтра. Гэта калі казаць пра дарогі, дарэчы, ваганетак у нас значна больш не пабудаваны. І не хапае пару кавалкаў дарогі на ўсходняй частцы Аўстраліі. Але там яны як бы не абавязковыя, таму што мы можам аб'язджаць, там яны даволі на роўнай паверхні адсутнічаюць. То бок можна проста іх праігнараваць. Ну, шчыра, так вось, збольшага. Для ачывачкі, можа быць, я бы і пабудаваў бы. Вось. Давайте зараз прям візуальна. Так? Вось гэты кавалак, вось тут у нас скончваецца адзін кавалак дарогі, ён сіні. Так? Вось гэты кавалак прыходзіцца праязджаць, вось зараз я яго еду без дарогі, і ён скончваецца тут, каля раздатачнага цэнтра. Далей не хапае дарогі. Вось тут можна пабачыць кавалак. Вось тут можна пабачыць кавалак. Вось тут ён даязджае. Вось, ну, яны як бы выглядаюць такім прям раскіданымі, правильно? Дарэчы, даволі дзіўна неяк дарога выглядае тут. Рэальна, гэты кавалак дарогі неяк няёмкі нават, ён невядома куды вядзе. І потым у нас ёсць вось Terminal Fort Knott. Даволі дзіўная дарога тут атрымліваецца. Ну, хутчэй за ўсё, яна вось так вось выходзіць і ідзе і прыязджае. Вось. Атрымліваецца, гэтую тэрыторыю можна шчыра так-то і проста так праязджаць, без нічога. Яна спакойна едзецца без ніякай, не патрэбна дарога там абавязкова. Вось. Ну і вось тут дзесьці кавалак яшчэ быў адсутнічаў. Вось гэты кавалак адсутнічае. Нават два. Вось гэты кавалак і вось гэты. Не, нармальна так кавалкаў не хапае. Астатнія, ну вось адзін прапушчаны. І вось адзін прапушчаны. Не, нармальна, нармальна. Але большую частку дарогі мы пабудавалі. Усю Аўстралію паяднаў. Амаль. Мне засталося апошняе месца для таго, каб аб'ядноўваць, і вось зараз я ў яго і еду. Я толькі па дарозе заеду адрамантаваць машыну, бо яна ўжо ў дрэнным стане. Ну і сам пачну. Падымаемся. Дзіўна, дарэчы, мы там, калі хадзілі, сам увесь брудны быў, а зараз чамусьці нармальны. Я не ведаю, як гэта здарылася. Долман нам нічога нового не скажа. А тое, што я казаў, вось бачыце там, ну, на жаль, я не магу прямо сканцэнтравацца там, таму што чамусьці камера размывае кожны раз. І, можа быць, вось так магу. Бачыце, вось там чалавечкі такія адзначаны, так? Я, можа, вось наблізіць магу. Вось гэта чалавечкі. Нам не хапае апошняга. І мне падаецца, гэта для чагосьці. Нам не хапае, яны ўсе як труны выглядаюць. І я вось думаю, што калі мы апошнюю зробім, то мы штосьці пабачым. Ось. Таму я жадаю гэта зрабіць, і нам апошняя лакацыя засталася. О, блин, я не тое націснуў. Блин, памылка. Зараз. Сэм адаспіцца яшчэ дадатковы дзень. Надпачуваецца. Так, Сэм, ты паспаў? Давай яшчэ паспі.
Можа гэта не чалавечкі, а труны і апошня наша. Ну там яно вельмі падобна на труны. Наша не, але мы атрымліваем кожную дадатковую за кожнага адчыненага, ну, ад кожную адчыненую тэрыторыю. Так. Пайшлі сам. Давай. А яшчэ я падумала, што Люсі была такой сабе псіхолог ці псіхіатр. Нейкі не вельмі ў яе прафесійныя адносіны з пацыентамі атрымоўваліся. Не, ну гэта, я думаю, што... Да, ну, давай так. Я думаю, што можа... Давай сыходзіць таго, што, можа быць, яна была прафесіяналам, але канкрэтна з Нілванай у яе траўма у самой. Вось. І таму яна сама сабе назначыла чалавека, які яе дрэнчыць. Ну, то бок, тут яна, так, сапраўды яна не прафесійна сябе паступіла, канкрэтна ў гэтым выпадку, але гэта не значыць, што яна агулам дрэнны псіхолог. Хаця і насамрэч, ну, як бы, блін, ладно, не ведаю. Пытанне, выбачаць ёй гэтую памылку ці не, гэта, як бы, асабістая справа. Як бы, не я буду суддзёю тут. Таму што мы бачылі толькі аднаго пацыента. Сам таксама яе пацыента быў. А, блін, ну тады насамрэч так. Такі сабе яна пацыент... Гэта сам пацыент, божутна. Псіхіатр. Зусім неяк непрафесійна атрымліваецца. Ужо два. Не, калі два, гэта ўжо сістэма. Адзін, ладно, памылка можа быць, а два ўжо сістэма. Можа быць, нам яшчэ самыя лепшыя прыклады таго, як яна сябе паводзіла, паказалі. Чаму? Агулам у мяне такое адчуванне, можа машынка гэта такая павольная, таму што... Мне адчуванне, што яна павольная, карацей, гэтая машына, але... Можа яна павольная, таму што я нагрузіў яе моцна, вось увесь адказ. Проста я дагэтуль не заўважаў і не задумаўся над гэтым. Можа колькасць грузаў у машыне, яна ўплывае на то, як хутка яна едзе. Ну, давай, машинка, ну хутчэй, ну трошечки. Нам тут недалёка. А мне патрэбна прывезці не сюды, а кудысьці вось туды. Так. Можа, трэба было яшчэ які грузаў узяць з сабою. Ну да ладно. Зрабілі, што зрабілі. Гэта у нас тэрмінал Форт Нот. Мы ў тэрмінал Форт Нот заедзем з тым грузам, які ў нас зараз ёсць. Каб там у нас не было. Дарэчы, у нас на ваганетку павінен быць матэрыял. Давайте пад'едзем і аддадзім яго проста. Таму што там, не памятаю, сплавы, па-мойму, і гума, і, па-мойму, у нас і тое, і другое ёсць. Яно, можа, і не пабудуе, але машынку аблегчыць.
Так, тут застаемся. Okay. Припарковалися. І я думаю. Ні холера нам не хопить. Так, гуми докладно не хопить. А, ні, схлусив, ні-ні-ні. Мені подається, ми навіть побудуємося зараз. Ну, ви поглядите. Дзённіку недостатково для подтверждения. Дык, ну, я увогуле, якби, дзённік, якби, не доказ. Як ми розуміємо, дзённік — это меркаванне чалавека просто на паперы. У гэтым выпадку увогуле запісанае дзесьці на планшеце, я не ведаю. Потому что, ну, калі ўзяць статыстыку, наколькі у нас ёсць статыстыка, давайте так. Наша статыстыка унутрыгульнявая ёсць. У тым, што Люсі мела 2 пацыентаў. На адным яна ажанілася і завяла дзіцёнка. Блин, ну, давай. Мы вінчик там пашкодзілі ўжо, а я не магу ўверх паехаць. Да блин, машинка, давай. Ну, давай, едь. Атрымалася нарэшце. Вось, з адным пацыентам яна ажанілася і завяла дзіцёнка, а з другім пацыентам яна здрадзіла. Вось яна наша статыстыка па Люсі. Зноў жа, мы не бачылі, колькі там пацыентаў было, можа іх было 3, адкуль мы ведаем. Слухайте, в рамках гульні дзённік якраз такі доказ, так как это способ апавядання гульні. Ладно, я... Але дзённіку ўсё роўна, мне меркаванне чалавека можа хлусіць у дзённіку ўсё роўна. Навошта гэта з рэальнасцю змеш... Не, гэта жартікі ўсё. Так, вось груз ад містера Impossible, дарэчы, можам забраць яго. У папярэдні раз мы тут разбіліся. Калі вы памятаеце, вось гэта жоўтая хрень, хутчэй за ўсё моя смерць усё яшчэ адзначаецца. Гульня запомніла, дзе я памёр, і будзе мне пра гэта нагадваць ужо ўсё маё жыццё. Але зараз у нас ёсць стікі-ган, і можам забраць гэты груз. Упс. У мяне ёсць стікі-ган, і я магу забраць гэты груз. З першага разу. Так, машинка. Тун-трун. Давайте загрузим частку унутр. Блин, винтажное вино, гума зломанная. Полностью знищили просто. Своими ударами. Ну так, минус винчик. А куды он ехал? Она вот уже и не пишет, куда он ехал, правильно? Потому что до свидос. Так, уже нема значения куды. Эх, шкода. Ну ладно. Да раз галоўнае на ўсёй машынцы ўніз у эту дзюрку не провалиться. У меня же застаўся яшчэ ресурс, правильно? Давайте до той доедем монарэйкі і туды яшчэ закінем і гуму, і сплавы. Больш для таго, каб машыну аблегчыць. Мне падавалася, у першай частцы груз у машыне складана пашкодзіць. А я не памятаю. Гэта такая інфармацыя, якую хрен узгадаеш зараз. Ось. Машына, дарэчы, ну вось на склон ехаць час ад часу прям складана. Але я не памятаю... Мне падавалася, у першай частцы машына
О, усё. Адзінае, што мне раздражняе, гэта вось гэты раптоўны рух назад. Я ўвесь гэты час ціскаў наперад. Я ўсё яшчэ працягваю ціскаць наперад, разумееце? То бок я тыпу еду наперад. Я разганяюся. Разганяюся. І машынка такая: зараз мы з гіганцкай хуткасцю, замест таго, каб захраснуць, я просто дам... Ну, вось зараз яшчэ плюс-мінус. І ёсць моманты, быццам бы яна заднюю дае. Гэта вельмі раздражняе. То бок, я не ведаю, адкуль гэтая энергія бярэцца. Быццам бы я падаць пачынаю. Бачыце вось гэты момант? Яна з паскарэннем назад раптоўна паехала, хутчэй, чым я забіраўся нават. Ну, гэта так фізіка не працуе. Я бы захрас там і не змог бы рухацца, гэта так. Праслізнуў бы і пачаў бы ехаць назад, але яна быццам бы паскараецца назад. І вось гэты момант, ён узнікае ў мяне вельмі часта. Ён мяне вельмі раздражняе, таму што гэта зусім не адчуваецца быццам бы машына. Вось, але я скажу, ўсё роўна машына лепей, чым у першай частцы. Яна адчуваецца не такім мутюком нейкім, які едзе. Шмат хто сказаў бы, што ўсё роўна поўная херня. Ну, я скажу, што лепей, не ідэальна, але лепей. Ось, таму мы батарэйку зараз будаваць не будзем. Дарэчы, на машыну было бы добра гуму паставіць, але гэта, зноў жа, не мая машына. Гуму я на яе не пастаўлю. О, я бачу яшчэ адзін кавалак батарэйкі. Калі не той, то давайте хаця бы гэта. Ён не так далёка і не так высока. Ты ў бок заварочвай, каб спыніць рух назад. Ну, у папярэднія разы мне нешта не дапамагала гэта. Ну і гэта неяк дзіўна. Ну, я разумею, што гэта проста аб'юз фізікі гульні, таму што яна улічвае нашу арыентацыю хутчэй за ўсё. То бок, ну, як мы зарыентаваны ў прасторы. Вертыкальна, гарызантальна, мы можам там уніз ехаць, не можам, ну, вось такое. Не то, наколькі мы можам кудысьці праехаць ці не. То бок, машына на баку, яна з большай верагоднасцю утрымаецца, і там увогуле нейкая прям іншая формула па адчуваннях прымяняецца. О, ідэальна мне хапіла. Прям вось роўненька сплаваў. Ну, гума не тая, так. Гума на машыне не тая. Вось ён яшчэ адзін кавалак манарэйкі. Божухну. А можна не ехаць да мяне? Бо пры гэтым машына бывае захрасае, вось зараз яна захрасла. Бачыце? Ну, там вось такое прям не ждала рухацца. Абсалютна з нехалеры. А, гэта ён здаравены такі? Я думаў, гэта ён блізка. Я нават не ведаю. Мне варта звязвацца з такой халерай, не? Ладно, не, давайте по грузах поедем. Мы сюды не для того, каб биться с BT. Да, я тебе з'есть, пописай на яе. Вы упэўнены, вы дакладна мне дапамагаеце, а? Пра гэта было пісьмо? Ну, давай паглядзім. Так, вось. Social Strand. Портеры. Давайте пролайкаем тое, што не пролайкана. Даўно было?
Так, Хартман, іншае. Зноў жа, мы не чыталі нататкі, таму што гэта доўга і шмат чытаць. Гэта мне сумна, таму што калі б я сам сабе чытаў, мне было бы цікава, а вось тыпу зачытваць услых і поўнасцю просто чытаць, гэта прям складана. Даўно было, так? Просто я тут магу тады нармальна я так тады прапусціў. Пум-пум-пум. Каалы, каточак, дарэчы. Ну, я спадзяюсь, там фота ёсць нейкае, так? Хаця бы на якое я мог бы арыентавацца, правильно? Пачвара. Это ўжо амаль сам пачатак гульні. Это ўжо прям пачатак гульні будзе. Вось. Ну, я скажу так, это уже Мексика пайшла нават. Это уже пачатак гульні. Фоткі злу ідуць. Ну, можа, мне такога не прыйшло. Можа быць, мне патрэбна одну такую забіць, каб з'явілася. Таму што, як мы заўважылі, у мяне далёка не ўсё. У мяне няма маскі Ghost of Yotei, напрыклад. Давай просто паверым на слова. Не, я як бы, можа быць, быў бы і не супраць, але ў мяне груз у апошнюю лакацыю. Я не буду гэтага зараз рабіць. Зараз, ну, калі апошнюю лакацыю адчынім, тады ўжо будзем эксперыментаваць, калі пажадаем. Дзе там заезд на мост? О, дарэчы, яшчэ кавалак манарэйкі. Рэальныя крышталікі, гума і ўсё. І, ў прынцыпе, больш нічога няма. Мне падаецца, гэта было ў раёне сустрэчы з Хартманам па часе ў гульні. Окей, ладно. Ну, зноў жа, я нешта... Я зараз праглядзеў дзённікі, як мінімум там не было фоткі ніякай, якая бы пад гэта падказвала. Ой, не тое. І танкі, портары. Ну, хаця бы не пасярэдзіне дарогі ідуць. Нейкія рандомныя рэчы падбіраем. З таго, што мы зараз у горы паедзем, нам прыйдзецца хутчэй за ўсё сваю машыну раздрукаваць. Таму што на гэтай гуме мы нікуды не ўедзем. Альбо проста перайсці на вазочкі і пехам. Таксама варыянт. Это ўсё, што я вам даставіў. Досвідос. Літаральна одна скрыня.
It's a genuine honor. I'll get started on processing your orders right away. Вінчик я вам не довез, ви бачите. Ён разбіўся. What's this we've got here? Дакладна разбіўся, мы яго не выпілі. На 2 зорачкі хапіла. Добра. Please accept this data. Нашивачка. All the folks here. І ўсё. Just increased your materials allocation. How about it? Enough for you to get shit done? Так, я, может быть, даверую сюди груз які-небудь, які мені не по дорозі куди-небудь. The design of this patch takes inspiration from those chiral mammals you might have seen out in the wild. Лепш би Хартману отдали. Ну, ён далековато. Releasing hunters from within. Best tread carefully, you hear? Order complete. Well done. Так, заказы ёсць. Гэта... Дарэчы, у горы мы, можа быць, нават заказы і возьмем. Мы дакладна ў вось гэты distribution центр адправімся. Гэта 100%. Это ж ніякі там рацыёны розныя. Ладно. У першую чаргу скидываем груз, які мы не павязем. База, адзінокі камандзір, не. East Distribution Center, гэта вось якраз такі, у які мы прыедзем, так? Не, давайте... А, не, East Distribution Center гэта не той. Ладно, так, аддаем гэты грузы. Так, гэта адпраўляецца East Distribution Center таксама. Таксама... Вось гэта тут у нас патрэбіцца. Mr. Impossible таксама мы аддадзім каму-небудзь яшчэ даставіць. Гэты груз застаецца з намі, так? Далей мы робім гараж. Нам патрэбна... Вось, дарэчы, гэта на гуме. А што, пачакайце, што гэта злева? А чым ён палепшаны, дайце-ка? Не-не-не. А можна паляпшэнні нейкія паглядзець, што гэта такое ў яго? Актыўная абарончая сістэма. Любыя снарады, якія ляцець, і атакі ракетамі. Угу. Па сутнасці, гэта як баявая машына, кулямёт і абарончая сістэма. Окей, і толькі такія ў нас ёсць. Тады мне прыйдзецца свой рабіць? Альбо мы просто не падбіраем ніякіх грузаў па дарозе. Давайте забяром у гэтага чалавека машыну. А вось гэтую мы просто разбяром. Да медузы? Не, так мне ж усё яшчэ патрэбна апошнюю лакацыю адчыніць. Давайте лакацыю адчынім і потым ужо будзем фігнёй страдаць. Окей? Да медузы пазней. Мне падаецца, пра сакрэт медузы мы даведаемся падчас аднаго з квестаў па вартаванню вандроўніка. Можа быць. Можа быць, я не зрабіў такі квест. Так. Пум-пум-пум. Вось гэты квест забяром. В прынцыпе, можна было бы і 2 ўзяць. Давайте вось гэтыя 2 возьмем. Заедем просто по дарозе. Вось гэтыя ўсе 3. І ўсё гэта адпраўляецца ў машыну. Ёсць? Мне што-небудзь патрэбна? Мне ёсць, у прынцыпе, базавы рыштунак, самае неабходнае мне, як звычайна, ёсць. Так што я не вельмі за гэта хвалююся. Паехалі. Давайте яшчэ, можа быць, забяром розныя рэсурсы, але... Не, рэсурсы браць не будзем. Перадумаў. Дарэчы, раю поўнасцю прайсці ланцужок квестаў вандроўніка. Вандроўніка, які ў гарах гэта, так?
Я планаваў у горы сёння адправіцца, то бок мы адчыніваць гэту тэрыторыю і потым будзем як бы прыдумваць, што рабіць, але хутчэй за ўсё мы будзем рабіць якраз такі, дарэчы, так, рокетбоксы, там. Я думаў якраз такі вандроўніка, не вандроўніка, а па гарах палазіць. Вось такая ідэя ў мяне была. Вітаю, Война. На Венблон продається 1000. Я тут адштурховувалася на першій зустрічі з медузами. А у мене якби і була зустріча, але я проїжджав мимо і просто скіпав їх. Ось моя зустріча з ними. Dismantle 1000, дякую велике. Але фоток ніяких нема. Ну, як було докладно, то фоток ніяких медуз не було. Я прогортав вже увесь SSS свой. Ну які куди-небудь пойде, потім рятувати потрібно. Ён тут близько, але ми зараз пойдем ну, докладно апошню територію очинимо, а там будемо розбиратися. Так, ось туди нам потрібно у першу чергу, управо. Коли у нас тут 10 ресурсы будут, то будем закидывать у дороги, у этой самой, у монорейки, вось туды. Але гэта калі знойдем что-нибудь. Пригожа. Там обвалений мост увогуле. Ось туди заехать нам придется. А потом у раздаточный центр заедем. До речі, з гумай увогуле не адчуваецца вось гэтага моманту затрымкі ў машыны. Пра тое, што я скардзіўся, то бок, па сутнасці, гума поўнасцю выпраўляе гэтую праблему. Можа быць поўнасцю, я не ўпэўнены, але адчуванне значна лепей. То бок, нават запавольванне на паверхнях няма такога шалёнага, як было. Яно просто вельмі дзіўна, яно быццам бы не машына праслізгвае там, альбо не можа ехаць. Таму што звычайна, калі там у пясок машына ўрываецца, яна просто як бы падзахрасае і запавольваецца, а потым... Пачакайце-ка, я праязджаю міма нешта. Мне туды патрэбна. Машына як бы звычайна запавольваецца. Тут ёсць пэўная кропка, яна па тыпу едзе, і потым такая: а вось зараз я стартану на павышанай хуткасці назад. І нават на роўнай паверхні я быццам бы буду працягваць ехаць назад. Пры гэтым не адчуванне, быццам бы яна пад сваёй вагай туды коціцца, а быццам бы сама паскараецца туды яшчэ. Вось такая абсурдная сітуацыя. Гэта зусім не тое, што ты чакаеш ад кіравання машынай. У мяне была чырвоненькая машынка. Так, але гэта ўсё не мае машыны, я зараз іншымі карыстаюся, якія ў людзей ёсць. Бо свая машына каштуе рэсурсаў, а я б рэсурсы пакуль пратрымаў на дарогі і іншае. У мяне іх не настолькі бясконца неяк. You came all the way out here in this weather? I'll process your orders right away. I keep looking for scratches, but I can't find any. You took excellent care of them. Now displaying your current porter grade.
Добра. This rain isn't letting up. Try to stay dry. Зусім не аб чым, насамрэч, гэта застава была. Я думаў, хоць штосьці сур'ёзнае. Well done. У яго таксама можа быць што-небудзь там па дарозе. Таму глядзім заказы. Не. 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 Вось гэта там можна ўзяць. Не. Не. І да містера Impossible таксама не. Это просто таксама ўгару і чом бы не, правильно? Пытанне зараз толькі знайсці, ведаеце што? Гэта знайсці, дзе канкрэтна знаходзіцца бункер гэтага персонажа. Ну, то бок апошняга на той тэрыторыі. Там яшчэ ваенная зона ёсць, і гэта можа быць важна для нас. Так. Яшчэ ад гульцоў можна грузы паглядзець. Таксама вельмі карысна. Так, это для камандзіра, далёка, папугі, не тое, піца-шэф. Вось і для гэтага чэла можна ўзяць, таму што якраз такі па дарозе. Астатнія нават і не блізка. Таксама ў машыну адпраўляецца. Металы з сабой забяром. Можа, дарогу, якую вырашым пабудаваць па дарозе. Да паляўнічага на прывідаў варта заехаць, табе пісалі, што з ягоным тэрміналам нешта не тое. Так. Там шмат чаго. Ёсць шмат куды заехаць. Вось, але я зараз па парадку, усё па парадку. Кожна штуку па кроку, карацей. Праблемы па меры іх з'яўлення. Таму што пакуль мы нават з бункерам не разабраліся яшчэ. А у нас перад бункерам яшчэ і заехаць у раздатачны цэнтр. Ну, дарэчы, што файна з гэтымі пачаткамі, я магу па дарозе проста падбіраць рэчы. Прывідны трансмітер. Гэта вось для гэтага месца, у якое мы зараз паедзем у апошнюю лаканцыю, БПАС. Не ведаю, што за яна, але нейкая падазроная. Каб вы разумелі, апошнюю кропку, якую мы шукаем, яна нейкая дзіўная. У яе ў назве БПАС, быццам бы там увогуле аўтаматычная сістэма. Таму што ёсць APS, якая была ў сюжэце гульні, так? А гэта БПАС. То бок, па сутнасці, гэта, хутчэй, ўсё прям проста сістэма. Так, раздатачны цэнтр. Не, у мяне ёсць прям кропка, я бачу яе на мапе. Не, ўсё нармальна, не трэба шукаць нічога. У паўночны цэнтр пачатку. Ну, добра, тады і файна, таму што мне ён прям на мапе адзначаны. Ну, у сэнсе, магу прям глядзець на іх. Столькі яшчэ контенту прыйдзецца галасаваць. Я буду зусім не супраць. Я просто разумею, што я разумею, што не ўсе гульні людзям цікава і варта пераключацца там паміж імі, так? Я сам даволі часта губляю матывацыю праходзіць, рабіць дадатковы контент, таму што ёсць яшчэ шмат чаго пагуляць. Ось, а пры гэтым гульня можа мець яшчэ вельмі шмат цікавага, я просто, у мяне ж яшчэ ёсць што пагуляць. Ну, як бы, куды я? Вось такое ў мяне ёсць. Я звычайна пераключаюсь на штосьці іншае. Мне пакуль цікава, пакуль вось у мяне запала яшчэ ёсць пасля праходжання. Я файна магу пабавіць час. Дарэчы, мая машына, вось прям мая машына тут. Стаіць прыпаркаваная. Можна было бы і на яе перасесці, раз такая справа. Достава сюды. Ну, нататкі чытаць, вы бачыце, я нават не ўпэўнены. Нататкі я сабе бы пачытаў, але зноў жа я не ведаю, калі я знайду час. Я ўвогуле наконт часу свайго вольнага. У мяне ёсць жаданне прасоўваць далей пераклад, але часу на яго прям мала, і я думаў ладзіць стрымы з перакладам.
Таму што гэта можа быць не вельмі цікава, але хаця бы пераклад будзе рабіцца. Ну, як бы вырашыць гэтую праблему. Таму можа быць тое, што мы займемся пасля Divinity Original Sin 2, то пасля серыі па гэтаму самому па галасавалцы, я, можа быць, буду сядзець перакладам проста займацца. Таму што тады, я думаю, ён прям нармальна прагрэс атрымае. Зноў патчыкі. Пры гэтым, ну, геймплейна у нас механік ніякіх не дадаецца ад персонажаў. Стрым на нотаткі, так. This is a patch I was able to recreate with a lost legacy I wanted to try and preserve for the future. We're still conducting research into new tech to help your fight against Higgs. Яны яны даследуюць тэхналогіі, якія дазволяць нам змагацца з Хіггсам. Ну, вы бачыце. Till we meet again. Ну, дзякую вам за дапамогу з Хіггсам, але мне падаецца, вы трошки спазніліся. Так. Так, і я ж магу, па-першае, трэба згрузіць частку груза, які ў мяне на спіне. У машынку, а то, што я на сябе цягаю, я гэта ўсё. Давайте пакуль грузіць. Не, я буду грузіць у чужую машыну. Не зброю, дзякую. Ну, таксама неблага. Калі РФ не будзе паказваць новыя гульні, я так і не вылезу з пятай цывы голливудскай жывёлы. Уся надзея на струмянера. Так, што я жадаў? Я жадаў, па-першае, давайте паглядзім заказы. Так, глядзім заказы. Можа быць, штосьці тут паблізу ёсць. Далёка. І назад у той же самы. Не, гэта мы рабіць не будзем. Можа быць, у іншых персонажаў ёсць штосьці ў горы. Таму што зараз мы ў горы адправімся. Так, гэта ўсё не горныя нашыя. Не. З іншага боку гор трошки не тое. Не. Сюды мы дакладна заязджаем, і сюды мы таксама планавалі заязджаць. Да тэрапеўта нам, мне падаецца, таксама ёсць груз, так што давайте вось гэта ўсё возьмем. Ну, астатнее, ладно. Металл и керамика. Металл и керамика. Пайшла. Ад іншых гульцоў. А сам сутых тэхналогія, калі ўсё адно пайшлі з голай дупай і гітарай. Ну, па сутнасці так. Я не думаю, што оно прям неабходна. Тым больш, што быў момант, вось калі ад гэтага цэнтра мы рабілі на прарыў і ішлі да горада. То бок гэта месца канкрэтна было асноўнай бойкай. Ну вось калі глядзець у даліну гэтую, яна як бы была апошняя фінальная заруба супраць арміі Хіггса, скажем так. То бок калі бы я замест таго, каб псавацца на Хіггса, пайшоў бы паляпшаць адносіны там вось гэта ўсё, то я бы, можа, сабе атрымаў бы якую-небудзь ультыматыўную зброю, якая бы мне дапамагла. Але, ну, не ведаю, гэта гульня не пра тое. Яно як бы не настолькі неабходна. Прям. Ой, я там не заўважыў рэйку. Машынка. А можна назад тады? Машынка, давай. Оп, проехали. Давайте тут паспрабуем неяк пролезці. Так, і мне патрэбна вось туды. Цудоўна. Поехали. На Half-Life... Вітаю, гулец. На Half-Life 2 адпраўляецца 500. Дарэчы, я неяк зараз не ведаю, што пагуляць. Успомніла учора, што на другім аккаунце набытыя Middle Earth Shadow of абедзве часткі вырашыла патыкаць. А яны важаць па 100 гігаў, гульні 10гадовай даўніны. Так, яны... Ну, мода на 100 гігаў уже даволі даўно існуе. У гульнях. Яны даволі шмат важылі. Тады... Там яшчэ ёсць прыколы з тэкстурамі, ну ладно, гэта такое, нюансы.
Мегатэкстуры выкарыстоўваліся, і гэта тэхналогія з'явілася прыкладна ў той час. Зараз неяк знайшлі спосаб іх упакоўваць эфектыўней. Я не памятаю, што там адкрылі. Каб не рабіць 100 гигабайт. Вось туды. Што чутно з дыска? Па краху перакладаецца. Думаю, пачаць рабіць стрымы, каб паспяваць рабіць пераклад. Думаю, пачаць рабіць стрымы якраз такі з перакладам. Сядзець сабе колупаць. Таму што там хапае. Там, па сутнасці, руцінная праца. Ну, такое, па тыпу, даволі... Нічога там звыш такога, просто патрэбны час выдаткоўваць. А гэты час я неяк знайсці і не магу апошнім часам. А дзе? Так. Я ж толькі што бачыў груз тут. Ладно. Дарэчы, мне казалі, што я магу неяк пераключаць рэжымы од рэдэка. Мне наушнічкі садзяцца, даць момант. Вось, мне не казалі, што можна рэжымы од рэдэка пераключаць. Я вось гэтага не вельмі разумею. Дзе іх пераключаць, таму што я сабе ўзяў паляпшэнне, а яно быццам бы нічога мне тут не змяняецца. У менюшках нідзе не з'явілася. Ну ладно, не бачу. Другую на стрим показывал. Ты про Shadow of Карцей это самое. Так. З гэтых двух гулень, так, я другую гуляў. Так, было такое. Яны файныя. Яны такія даволі актыўныя, агрэсіўныя стелс і гульні. Вось, з бойкай у стылі Бэтмен Аркам. То бок яна такая відовішчаная, пры гэтым не суперскладаная. А хто тут такі? Нешта з тваром там дзіўна. Зусім так мала? Ладно. Патрэбна нешта яшчэ, каб далучыць гэтую тэрыторыю, просто так мы яе не далучым. Just to be clear, I want to reiterate that we appreciate you bringing us that lost cargo. You seem like a trustworthy guy. So we posted a standard order we'd like you to handle personally. But as for connecting to the chiral network, that's a conversation that will have to wait. It's not that we don't recognize the potential this technology offers. It's just that we still have a few reservations about entrusting everything to a single massive system. That's why we've been working out our own alternative. A plan B. Which is still in development. Гэта карцей людзі, які працуюць над альтэрнатывай сістэмай APES, як план Б, карацей, робяць, таму яны BAPES, ну, па тыпу, яны план Б. Там жа A, а тут Б, так. Сюды дастава рацыоны. Давайте, нам патрэбна падключыць гэтую тэрыторыю, я жадаю ведаць. Шчыра кажучы, ад Middle Earth там амаль нічога няма, але прама ролікі да гульняў, ці менавіта да першай, былі шыкоўныя. Ну, так яна гульня проста ў сусвеце. Яна не парушае канонаў моцна. Ну, там прям неяк, наколькі я ведаю, па-моему, мы абмяркоўвалі гэта на стрыме. Вось. Яна як бы усоўваецца ў момант, які, па-моему, не настолькі прям дакладна апісаны ў кнігах. Але зноў жа я Сільмарыліон не чытаў, таму я магу не разумець чагосьці. Ну ладно, тут у гэтым сховішчы нічога не паробіш так-то цалкам. Робім квест для іх і будзем працягваць рабіць гэтую лакацыю, таму што я жадаю, каб яны падлучыліся. Мне цікава, што будзе.
Вось. І яшчэ мы, можа быць, зараз дастаўку гэтую зробім, і я зроблю перапыначак на 5 хвілінак. Як звычайна запишу рекламны блок, каб у нас адчапіўся ад нас Twitch со сваімі рэкламай прыроламі, і я ў гэты момант паснедаю яшчэ. Так. Это мы забяром. Магнітныя пальчаткі просто цуд на машыне, я вам скажу. Так. Это ўсё? Ці не? Не, я не ўсё сабраў. А дзе я не сабраў? Альбо ўсё ж такі ўсё, просто звычайна Хартман... А, вось там ёсць. Хартман звычайна каментуе просто. Калі штосьці, калі ўсё сабраў. Вось. Вось зараз. Цудоўна. Не ўпэўнена, што зараз хочацца нечага актыўнага. Трэба астыць пасля Хейдесу, але 100 гігоў спампавала, трэба паглядзець цяпер. Без праблемаў. Калі ёсць падпіска геймпаса і не ведаеце, што пагуляць, я учора рэкламаваў, раю пагуляць у Ball X-Speed. Гэта, па сутнасці, такі арканоід на стэроідах. Вось. Ніякага суперзвышсюжэта, нічога такога. Сядзіце сабе, кубікі разбіваеце, але у вас ёсць як бы і прагрэсія, і персанажы, і розныя камбінацыі, карацей, зацягваючы геймплей, вельмі файна прадуманы і шмат магчымасцяў у гульні. Раю. We thank you for visiting our shelter. Confirming the status of orders. Ну што, вы згодны далучыцца, That you are able to deliver this much cargo proves you far surpassed your border peers. Звычайны таймкілер і больш нічога. Дык, гэта гульня заснавана на геймплеі. Любая гульня, у якой ёсць толькі геймплей, то яна не мае сюжэту. Ну, калі, як бы так. Любая гульня таймкілер. Просто пытанне, што як вы жадаеце пабавіць гэты час. Вы жадаеце адпачыць альбо не. Ну, карацей, я раю, вельмі раю. Калі ласка, калі не хочацца чагосьці такога звышактыўнага, яна не патрабавальная да гульца, спакойна гуляецца. Ідэальна, яна бы была ідеальнай, каб яе можна было, як у Vampire Survivors, гуляць адной рукою. Я бы тады сядзеў, гарбатку сабе папіваў бы, што-небудзь яшчэ рабіў і паспяваў бы яшчэ і гуляць у яе. Было б увогуле файна. Але, на жаль, кіраванне патрабуе 2 рукі. Так. We've come to an agreement and are willing to consent to a Cupid connection. Please bring us onto the network. Я зараз трошки пра іншае, Міхадзяреза. Я тут зусім пра іншае спрабаваў патлумачыць, але гэта... Я не думаю, што гэта тэма прям важная для меркавання. Як бы... Я хутчэй па тыпу, ну, раз гульня... Я просто лічу, што круты геймплей гэта такая ж важная штука, як і круты сюжэт. Ну, для мяне гэта такая ж... Далучыліся. Добра, гатова. Віншую. А што мы з гэтага атрымаем? Усё наше жыццё таймкілер. Вось я пра гэта. Я хутчэй іранізіраваў. Тыпу, ўсё, што вы робіце, гэта таймкілер. Калі вы не падтрымліваеце сваё выжыванне ў гэты поўны момант, то гэта таймкілер просто. Ну так, глобальна. Я хутчэй да гэта іранізіраваў, карацей. Not just a means to an end. We believe it may be possible for us to improve upon this technology in a variety of ways.
Окей. To repay you for your assistance thus far, we've shared an all-new APAS enhancement with you. Тобто, ну зрозумів, що вони будуть робити, так. Small quantities of chiral particles from the atmosphere. We have high expectations for its performance. Яны будуть робити різні поліпшення для якраз таки не хапаючої перки для APAS, яких у мене нема. Яны їх будуть заповняти. Well, we've heard all about chiral communications from APAC themselves. We recognize it's a transformative technology, unlike any other to date. However, we cannot overlook the risks inherent in entrusting humanity's future to a single piece of infrastructure. And it's for that reason that we decided to formulate a proverbial Plan B, an alternative that we could offer should it transpire that there's a fundamental fatal flaw with the chiral network's design. I suppose that's why we eventually took to calling this alternative of ours BPAS. Окей. Yes, one which can Ну, я вже, по сутності, більш слова використав, каб потлумачити те ж саме. Яны запасную систему роблять. implemented with APAS's assistance. Note that this enhancement requires more memory than usual to function. We remain committed to developing other new technologies. BPAS is, of По course, сутності, яны, ну, калі геймплейна казаць, то яны будуць даваць мне паляпшэнні для лейтгейма. Я так разумею, што гэтае паляпшэнне, якое яны зрабілі, будзе патрабаваць шмат памяці, але яно будзе здабываць хіралій з атмасферы. Так што у мяне будзе проста бясконца генеравацца хіралій. Не патрэбна нічога збіраць, проста пасіўная генерацыя. Ну, як бы не абавязкова штосьці збіраць. Так. Ну, гэта грузы ад іх. Што я жадаў, гэта паглядзець якраз такі гэтае паляпшэнне. Яно патрабуе 200. Па сутнасці я магу яго сабе ўзяць. Так. Я магу пазбавіцца ад гэтага дызайна спакойна. Я магу пазбавіцца сканера ДРДК, я так і не зразумеў, што там за прыкалдэс. Было б файна яго пераключаць у любы момант, таму што мне падабаецца, час з часу мне патрэбны шырокі вугал ад РДК, а час часу вузкі. Так, у мяне тут коцька з'явілася. Я адключаны, я не магу нічога рабіць. Пачакайце. Усё, сыходзіць. Маю ежу, магчыма, будзе датакаваць зараз. Я. Калі ласачка. Сядзіць, назірае за маёй ежай. Не. Зараз я зладжу перапынак, сам паснедаю, вам уключу рэкламны блок, але гэта выключна для таго, каб мы пазбавіліся ад прыролу, і ўсё роўна перапынак і так будзе, правильно? Вось. Саму дадзім адпачыць, няхай адпачывае. І зараз працягнем, будзем далей, будзем лазаць у асноўным па гарах сёння. Я жадаю падмацаваць сувязі там. Зараз працягнем.
Так. І все. Будем зараз працягваць. План такі. Локація у нас подключаная, так? Калі мы можем выклікаць Магеллан дзесьці паблізу, мы зараз гэта і зробім, таму што я жадаю паглядзець, што будзе ў Магеллане. Магеллан, куды ты можаш прызямліцца? Вось сюды. Заедем зараз на Магеллан, паглядзім, што змянілася. Таму што, ну, не про... там такая прям месца выглядае як шафа, на мой погляд. На якой знаходзіліся гэтыя труны. З адзначэннем, колькі ў нас увогуле закрыта тэрыторыі. Жадаю паглядзець. А Магеллан дзе прапарка... А, вось он, бачу. Ну, в прынцыпе, мы, можа быць, і праз низ праедзем там, так? Давайте праз низ поедем. Не будем объезжать. Наконт коты камуністы, наконт ежы. Коты ўвогуле такія жывёлкі даволі простыя, скажем так. Бачу, раблю. Ну, ўсё. Няма такого, што там по тыпу... Насамрэч, по тыпу, калі хочацца, я павінен гэта зрабіць, вось усё. Не будзе такого, што яны будуць там неяк доўга думаць. Мне хочацца ежы. Асабіста, калі справа датычыцца ежы, ежа перада мной ёсць, яе зараз актыўна ніхто не ясі, значыць, мне можна. Ну, у чым праблема? Ты же зараз гэта не еш, а калі ты не еш, то ты сыты. І некаторым, ну і шмат якім катам абсалютна не замінае такія. Вось зараз мне хочацца прямо у цябе з сарта ежу дастаць. Ну, я буду даставаць. Няма нейкай там по тыпу нейкай. Усё лагічна. Ну, калі асабіста не еш гэта ўвогуле, по тыпу незразумела. У чым праблема? Вось. У нас, канешне, каты адукаваныя, але яны ўсё роўна яны будуць глядзець, ну, на ежу, якую ты там еш, не буду паблізу сядзець. Вось, але мы нічога, мы ні разу з імі не дзяліліся тым, што мы ядзім. Для іх гэта опцыя проста адсутнічае, але яны працягваюць, таму што, ну, мне хочацца, тут хаця бы пахне цікава, вось, і патэнцыйна, можа быць, я што-небудзь вазьму. Хоць ніколі такога і не было, проста ніколі. Зараз паглядзім, да чаго вядуць гэтыя... Вось будзе аблом, калі яно ні халеры не значыць. Гэта проста, тыпу, ачыўка, калекцыя. І ўсё. Ні халеры так. Палачкі гэта і ёсць. А вось нічога гэта не дало. Відаеце? То бок, мы запомнілі гэтую ўсю штуку. І гэта ні да чаго не прывяло. Але гэта выглядае літаральна як шафа. Вось прям напрашиваецца штосьці, што адбудзецца, але нічога не адбылося. Уся на свеце калісьці не было, але аднойчы пуф і здарылася. Ну, я зноў жа, гэта хтосьці мог дзяліцца раней. Ну і там больш, калі ежа ёсць, калі яна існуе перад табою, чаму бы не быць паблізу гэтай ежы, правильно? Можа, зараз дастанецца. Можа, я нават не памятаю, можа быць, пару раз уцягнулі штосьці з сталеркі. Усё ж таки такое было. Я не разумею, што тады... Я вельмі думаў, што вось мы зробім, аб'яднаем усё Аўстралію, і у нас адчыніцца нейкая штука ў нашым Магеллане.
Але, як вы бачыце, не халера. Трошки нават шкада. Можа, альбо ёсць яшчэ нейкая ўмова, якую я павінен выканаць, каб гэта атрымаць. Давайте паспім яшчэ раз. Просто так. Таму што. Ні для чаго. Оп. Сон. Ну, дарэчы ж, зараз на Магеллане ж нікога няма, амаль. Па сутнасці, Тарман толькі застаўся і гэты... Як жа ж ён? Дай Хардман. Што гэта за гук? Дакладна сон. Stupid cat. Альбо не. Альбо сон. А давайте яшчэ паспаць. Малаверагодна, мы што-небудзь побачым яшчэ дадаткова, але цікава. Палка-лізалка ляжыць там паблізу. Больш нічога. Вось там ляжыць яна справа. Мы нічога не можам з ёй рабіць, яна проста там ёсць. Лізаў? Не, дык вось справа ў тым, што нічога гэтага нельга рабіць. Ну я нават не ведаю тады. Пайшлі далей тады. We're tossing and turning yet again, Sam. Still having nightmares, I presume. You can try holding me while you sleep if you like. Ладно, як скажеш. Не, Долман. Вісі сабе там далей. Так. Давайте. Я думаю. Мы отправимся зараз у горы. Да вось гэтага чэла. Вось у гэту кропку. Адзінае, я вось не ўпэўнены, у нас будзе там бойка, але мне падаецца, я магу аб'ехаць усё ж такі. Там нармальна будзе, правильно? Тут такое. А, гэта запад увогуле дапамогу. Пачакайце, запад на што? Згублены груз. Добра, забяром, калі зможам. Завязем сюды. У сховішча. І потым паедзем проста ўверх. А там будзем разбірацца, я думаю. Ужо прыдумваць, калі наверх на сам забяромся. Тут не толькі складана штосьці было. Будзем проста на машынцы катацца і развазіць. А цэнтр раздатачны дзе? Я неяк... Я што, яго аб'ехаў нейкім чынам? А, вось он. Вось он. Усё на месцы, нічога не згубіў, цэлы будынак згубіў. Навошта даваць палку-лізалку, якую нельга аблізаць? У мяне тое ж самае пытанне. Навошта яна?
І мы зараз паспрабуем аб'ехаць групоўку гэтую, толькі я вось не ўпэўнены. Мне падаецца, вось сюды мне патрэбна ехаць, каб іх аб'ехаць. Так, база іх справа там застанецца. Правильно я разумею? Вось там іх можна нават заўважыць трохі. Унізе. Ну, падаецца, я без праблемаў тут праеду, так. Без прыгод. Блин, можа быць пераключыцца з машыны. З іншага боку, мы так шмат груза зараз возім, мне шкада было бы зменшыць колькасць груза для таго, каб просто для задавальнення свайго хадзіць. Ось, мне бы хацелася просто горы, крутое месца. У ім бы хацелось бы просто пахадзіць туды-сюды. Але зноў жа, у мяне шмат груза, мне прям шмат. Я его у рознай кропкі вожу. Так, это... Не, машинка. Вось я крыху здаў назад, і яна быццам бы на гіганцкім паскарэнні паехала назад. Я бы такога не чакаў прям. Вот сюды. Амаль приехали. Нормально так ему напровозили. Я не памятаю, што ён нам увогуле рабіў, якія паляпшэнні ў асноўным. В прынцыпе, не думаю, што гэта прям важна ўжо. Мне падаецца, мы дастаткова далёка забраліся ў гульне. Палепшаны рокет лончер нейкі. Дзякуй вялікі. Больш зброі рознай. З тымі, як я яшчэ ў любых боек пазбіраю. Это вельмі карысна мне. Я зараз буду скіпаць тое, што мы кажам. Ну вось, рокет лончер, які дазваляе лочыцца на адразу некалькі цэляў. Альбо на адну. Заказы можа быць яшчэ ўгару. А, вось, дарэчы, для прыгодніка нашага. Давайте возьмем. Можа быць, мы да яго і адправімся зараз. Так. Раз уж ён тут паблізіў. І я пагляджу, можа быць, яшчэ ад гульцоў што-небудзь ёсць. Не. Не. Это горная якраз таки. Мне спатрэбіцца. Давайте я заберу. Кераміка. Таксама да мяне пойдзе. Шкада зэканомілі на анімацыі твараў грузаатрымальнікаў. Ці драўляная, ці з даволі дзіўнай мімікай. Яны... Там просто было вельмі абмежаванае... Ну, глядзі, то бок, напрыклад, той же Сэм, ён быў у Норман Ридус, караце, актор.
Ён быў у буцы запісу, так, дзе яго прям усе мімікі, ўсё, ён поўнасцю яго прям усё пазнімалі, там мільёны анімацый, так. З іншымі, па сутнасці, гэта была ацыфроўка проста асноўнага руху губ, і ўсё. Астатняе было ўжо алгарытмам, як бы, дадана анімацыя адкрывання і закрывання рта. Вось, то бок гэта была мінімальная штука для гэтага. Вось. Там не той, каб замарочваліся вельмі. Але зноў жа, я ўжо казаў гэта. У японцаў традыцыя, скажем так, японскага геймдэва, што для яго можна чакаць, і, ў прынцыпе, можете просто адразу сабе гэта улічваць, калі вы разбіраеце любы японскі геймдэв. Гэта заўсёды прысутнічае такі момант, што на тое, што не важна, яны і на важным яны будуць да мелкіх дэталяў прапрацоўваць, прям да самых мелкіх. Вось тое, што яны лічаць неважным, яно будзе максімальна проста абазначана. Яны маюць вельмі моцныя перапады якасці ў гульнях. Для піца-шэфа там нешта валяецца яшчэ. Там даволі шмат для піца-шэфа. А чаму так шмат? Давайте забяром. Але трохі дзіўна. Што тут піца-шэф усё пазабываў? Забрали. Ці облизывал Бейкер Ридуса. А у нас была такая сцена? Там был момент з тентаклями, так. Ось гэта я памятаю. Але гэта трошки іншае. У першай гульні гэта маглі прямо засняць як ёсць. Гэта магчыма. Ау. Ударыўся. Ну, машинка. Ты збіраешся куды-небудзь ехаць? Ось, дзякуй. Я прям не здзіўлюся, калі гэта было прям запісана у натуралку, карацей. Прям як ёсць. Фігачылася бы. Зараз спрабую мікрафон сабе трошки паправіць. А то пакуль я яго адводзіў у бок, і ён, як звычайна, у іншым месцы апынуўся. Пацалунак Storyjail таксама там, гледзячы на то, як вусны рухаюцца, прям хутчэй за ўсё гэта быў прям пацалунак. Таму што анімацыю, такую анімацыю вуснаў рабіць складана. Прям складана. А там выглядало даволі натуральна. Ну, на мой погляд. Так, там трошки, ну, не прям ідэальна для камп'ютарнай графікі, скажем так. Вельмі файна. Дадатковы стабілізатор, які нам не толькі патрэбны, зменшаны. Калі стабілізатор быў на усяго Сэма, там, блин, на увесь заплечнік, то зараз ён будзе хутчэй усё трэйд заебаць. Але мы ўсё роўна гэтага браць не будзем. Present the new and improved stabilizer. It's basically a more compact version of the original. I want to make it more viable for deliveries. It's the least I can do after all the ways you've helped me. Enjoy. Order completed. Well done. Цікава, ці була актрыса для Target? Што такое Target? Для Ghost Hunter, дарэчы, вось для яго возьмем сабе заказ.
Але поедем до прыгодніка зараз у першую чарку. Для Фантом Сміса у нас таксама ёсць. Для Фантом Сміса мы туды-сюды зараз хутенька зганяем. Таму што у нас набралося па дарозе яшчэ груза для яго. А, для смалавой коткі? Я думаю, так. Я думаю, таксама. Там даволі таксама файныя гэтыя анімацыі, але з іншага боку яе, можа быць, і поўнасцю намалявалі. Ёсць высокая верагоднасць. Так, трэба згрузіць мяне са спіны. Я зараз увесь груз, які толькі ёсць, падбіраю. Ён зараз не машынай падбіраецца, ў гэтай няма захопу. Я падбіраю яго рукамі. За таго, што я падбіраю рукамі, яно ўсё мне трапляе ў заплечнік, замест таго, каб у машыну трапляць. Там, ну, там гармідра поўна адбываецца. Так. І вось гэта яшчэ. Сцэна, дзе блізка твар да твару, складана запісваць. Ліхтарыкі перашкаджаюць, існуе нейкая адмысловая тэхналогія. Гэта так, але я думаю, ну, прям... Я, скажем так, сутыкненне скуры там прям прапрацавана вельмі файна. З іншага боку, ім не патрэбна было за гэта здымаць з усіх бакоў. Яны здымалі гэта толькі з аднаго, яны маглі проста збоку гэта засняць, прям падрабязна. Вось пра што я думаю. Так што ліхтарыкі гэта яны маглі быць прычэплены ззаду. Ну, па сэнсе не ззаду, а збоку. І па сутнасці там у гэты момант прысутнічае толькі палова твару. Ні халера не бачна. Там не задавіць портараў, якія наперадзе. Якіх у снезе не бачна. На бэкстейджы з дня народжання можна заўважыць акторку захопу Таркет. Окей. Ну, вы бачыце, зноў жа, я сяджу зараз за PlayStation, і мне прям незручна будзе. Hey, you made it. It's great to see you. Bringing up the orders now. Marvelous condition, I've got to say. Thank you. Good job finding this. Honestly, I'd already... Там просто нейкі гумовы брусок. Ну, значит, намалявалі. Там просто, глядзіце, большасць сваіх рухаў, якія ёсць у кота, яны як бы каціныя. Так што я думаю, гэта здымалася з коткі, альбо як рэферэнс выкарыстоўвалася рэальная котка. Але з-за таго, што ён яшчэ робіць незвычайныя рухі, тыпу там лётае, вось гэта ўсё падскоквае неяк даволі высока, то гэта ўжо можа быць, ну, гэта ўжо проста малявалі, там бачна, што намалявалі. Should be more at your disposal now. Now displaying your current Porter grade. I'd like you to have this gift. A little something for the road ahead. О! А чым яна нам дапаможа? Яны ж усе бафы маюць, правильно? Што ён дае? Так. Яна трошкі запавольвае хуткасць, з якой мы губляем стаміну.
Але гэта тое ж самае, што робіць, по-мойму, ПК Шапка, так? What you see is what you get. Truth be told, the project I'm working on at the moment is taking longer than anticipated. Which is why Ад холоду, до речі, не написано, що дає. I found Я би this чекав, що red такое там cargo буде. container. Got the impression it was very important to someone. I guess I was thinking that maybe wearing it might help you to relax and unwind. Anyway, I'm still making progress on my project. It should be ready to present to you in the near future. Something to look forward to, yeah? Till then. Order completed. Well done. А зараз до пригодника поїдемо. На інший бок. Для гэтага я праеду зноў жа праз абсерваторыю і потым загарну налево. Ні, халера не бачно. Это реально просто вось кадр, так. Ні халеры няма, просто белае ўсё. О, трошки вышэй за блоки выбраліся. Так, а я кудись не туди заехал, так? Там мне выдаецца, так, я не туди заехал. Упс. Разгортваемся. Туди. Ось туди мне потрібно. Почекайте, как это же есть эта обсерватория, так? Eastern Environmental Observatory, так? Там просто груз литерально под ее лежит. Вы же ленивый, а? А вот на улицу просто не выходить. Так, оп. Груз забираем. Не-не-не, машинка, не назад. Не-не-не, не-не-не. Давай, наперед. Все. Дадзім яму груз, які ён выраніў з вакна, хутчэй за ўсё. Ён такі, куды мне? А, гэта яшчэ і з днём народзінам паштоўка. Ён прадзяўбаў яе, проста з акна выкінуў. Шалёны. Thanks so much for visiting. I know it's not an easy hike. Чал, я просто мимо праязджаў, я пабачыў, што ты паштоўку сваю выкінуў. Well, hot damn, I thought this cargo was lost for good. Я думаў, я зусім згубіў яе. Ну, віншую тебе, мужик. Выглядывай час в сваёй лабараторыі, а? Садись он тут. Try to be careful. Hope we can. Order completed. Так, а вось тут зараз трошки цікавей, таму што я не ўпэўнены, што я магу просто так на машыне там праехаць, дзе я жадаю праехаць. Таму што мой план, па сутнасці, пераваліць праз гэты хребет. Вось праз гэта. Там дакладна можна просто так нагамі пратупаць, а вось на машыне не факт. Але з іншага боку не, падаецца нармальна. Ухіл хоць і моцны, але Enough oxygen. перадолем. Вось тут. Я уже хадзіў тут шмат разоў. Угу. Уи.
Я хоч там высунуўся, то зараз вызначыцца, што прыгоднік не тут увогуле. Ён амаль не тут. Трэба ўлева рэзка забраць зараз. Прыгожа яка? Ведаеце, чаго не хапаем? Больш страйкаў на Твічы і на Ютубе. Вось чаго нам не хапае. Музычку ўключаем. Там... вось, грае. Усё цудоўна. Это ж прыгодніку, правильно? Так, прыгодніку. Падарожніку. Блин, я белая на блакітным, на белым. Я амаль не могу прочитать. Там вось піца-шеф, мне падаецца, гэта у нас все по дорозе. Мы, дарэчы, довольно нормально так для піца-шефа набраліся груза. Можна было бы заехаць да яго. Блин, я тут на той холмик. Може не заеду нават. А не, нормально. Так. А дзе? Як жа складана, я бы хацеў мець магчымасць паставіць інтэрфейс у нейкі, блин, рэжым іншы. Потому што белае на белым. Я реально просто ні халяры не бачу. Ну, будзем спадзявацца. Вось он там. Усё, бачу зараз. Цямней становіцца ноч. Мы альбо ў цень заехалі гары, альбо што? У яго яшчэ адзін прым піцадо будзе. О, цудоўна. Тады мы да шэфа абавязкова заедзем. Колькі у нас па часе? Нормально. Машынка, ну прытармазі ты, божух, на. Як жа ж ты... Просто яна паказвае цуды счаплення з зямлёю, прям цуды немагчымыя. І пры гэтым час ад часу просто такая, я не буду гэтага рабіць. Вось я 80% часу прям цуды паказваю счаплення, а потым не. Тут я стамілася, тут я буду ехаць невядома як. Урум. Кайфы. Это у нас что? Бейпас. Давайте возьмем. Я хоч всю частку груза тут прямо и закинул іншим доставщикам. Потому что сам поеду прямо сквозь гору, худшее за все. Альбо есть поехать. Давайте поглядим, куда у меня есть достава. У меня есть достава для Бейпас, груз собрал. У меня есть груз для той же обсерватории Фантом Смита, який я уже робил только что. Так, Бейпас там амаль другая зорка. Варта до Бейпас заехать. Просто потому что яны хутчэй за ўсё будуць даваць такія крутыя лейтгеймавыя перкі, якія варта было бы атрымаць. Ну, першы самы, ён адразу вельмі моцны, на мой погляд. Тыпу, калі ты просто падарожнічаеш, ты ўжо атрымліваеш хіралій за гэта.
Можа быть там смешная колькасць, але ўсё роўна гэта пасіўная генерацыя, гэта значыць, што я буду, ну чым даўжэй я гуляю, тым больш у меня будзе, як бы ніякая праблема няма. Так, далей у нас ёсць вось сюды бы дабрацца было бы файна. Але туды на машыне, мне падаецца, прям... Але, можа быць, і атрымаецца нават на машыне. На машыне, потым да хронабіолага, потым да Ghost Hunter і, можа быць, потым да піццашэфа. А давайте так і зробім, карацей. План такі, маршрут, мы не будзем змяняць яго ў ніякім выпадку. Усё, што будзе за межамі гэтага маршруту, мы просто ігнаруем. Мы едзем сюды, падарожніку аддаем... для падарожніка была прапанова прям квесты парабіць. Не, мы зробім, я жадаю да піццашэфа скатацца. Да падарожніка заязджаем. Можа быць, возьмем яго квест, але пакуль рабіць не будзем, паглядзім, што за яны. Едем да хлопца Бэйпэс. І я аб'язджаю вось прям тут. Зноў праз Сміта, гэтага Фэнтам Сміта. Еду потым у абсерваторыю, потым да Астра гэтага чалавека. Блин, тут машыну прыйдзецца кінуць хутчэй за ўсё. Калі не раней увогуле прыйдзецца кінуць. Можа быть, так нават і зробім, можа нават машыну кінем тут. Па дарозе дзе-небудзь. І потым спускаемся ўніз да хронабіолага. Дарэчы, тут жа дзесьці павінен быць яшчэ і цёплая крыніца ж. Я ж там знаходзіла трошки. Ну ладно. Потым спускаемся да Фэнтам Хантера і ўжо потым едзем да піццашэфа. Усё, што за межамі гэтага маршрута, мы хутчэй за ўсё скінем. Вітанки. Здаем увесь гэты груз. Я зараблю зараз яшчэ адзін дадатковы вазочак сабе. Таму што калі нам прыйдзецца кінуць машыну, то нам прыйдзецца на чымсьці вазіць гэта ўсё. Ну что, другая зорочка есть? Ну, повинна же быть. Не? Да ладно. О, вось зараз маска Ghost of Yotei. Ви тільки зараз вона з'явилася. Угу. For my next journey. Would you like to come along? But you're a terribly busy man, I'm sure. Let us both do our very best. Until we meet again. І ось він зараз відправляється у наступне подорожжя своє. Я можу вже брати заказ одразу на той, каб його рятувати? Так. Гэта по дорозе нам, до речі, і хімікати достають. Так само ми будемо туди заїжджати. Так що забираємо гэты закази. Грузовик отправляется. Зараз яшчэ і паглядзім. Можа быць, ёсць заказы ад кагосьці яшчэ тут па дарозе. У абсерваторыю, так. І ўсё. Ніхто вазочкаў тут не пакінуў сваіх, а? Гуму няхай забяром.
Отак. І зрабіць вазочак. Зрабіць вазочак. Яшчэ адзін. Ёсць? І зараз усё, што за межамі гэтага нашага маршруту, мы это сабе... У сэнсе, я ў запрэчнік не магу гэта пакласці. Давайте пакладзем тады... Блин. Ну, давайте ў руку сабе пакуль возьмем. Мы яшчэ левую, неважна, якая, у якую руку, насамрэч. Так. Што я жадаў? Далей мы адпраўляем грузы ўсе, што нам не частка нашага маршруту. Фэнтам Сміт, Піцца Шеф застаецца. Абсерваторыя застаецца. Інжынер таксама. Ghost Hunter застаецца. Піцца Шеф таксама застаецца. Хронабіолог там па дарозе. Distribution Center не. Тэрапеўт. Вось, дарэчы, тэрапеўта пааддаем яго грузы. Distribution Center не. BPS мы заедем. Усё, вось гэта мы адпраўляем. І зараз трошки размаркуем наш груз. Так. Это ўсё адпраўляецца ў машыну. Ёсць. На спину сабе паклалі. Збалансавалі і паехалі адсюль. Так, і дзе у нас там бэйпас? Вось у гэту напрамку павінен быць. Спадзяюсь, там праезд жа будзе. Блин, далёкія грузы нейкія. Не бяром зараз лішніх грузаў, таму што ёсць верагодна, што машыну прыйдзецца кідаць. А калі мы кінем машыну, то і груз, які мы зможам перанесці, значна паменшыцца, правильно? Тут праехаць ёсць магчымасць увогуле? Падаецца, вось тут. Так, ёсць праезд. Давай, машинка. Які тут праезд-то. Осторожно, осторожно. Вось наконт цудоў сшаплення. Яна просто прям... Не мае ніякіх праблемаў, абсалютна. Яна утрымліваецца ў паветры амаль. Хотя висіць літаральна над гарой зверху ўніз. А потом раптоўна яна возьме і паскорыцца, як просто шалёная. Зрабіць надпіс на цагліне. Тут ляжыць дурань, да якога вельмі цяжка даходзіць. І пакінуць побач з целам гэтага ёлупня, калі знойдзем яго ў наступны раз. Ну ён такія, спецыфічныя. Дзіўна, што яго бясконца ратаваць патрэбна. Ну, як бы, камон. Як ты дажыў да свайго ўзроста, а? Так, бэйпэс. А дзе бэйпэс? Мне падавалася прям тут, не? Ну? Он павінен быць прям перада мною. Чаму мне яго на... А, вось, я не ведаю, я, можа, за генератора яго не заўважыў. Таму што я бачу будынкі, я такі, ну вось, я ўжо прыехаў. Чаму нічога не працуе, чаму не з'яўляецца? А машынка пра гэта ведае? Ну, мы пакуль ёй не казалі. Але я спадзяюся, што нам увогуле яе кідаць не прыйдзецца, інакш у нас другая палова падарожжа расцягнецца. Shall we confirm the status of your orders then?
Да рэчы, колькі іх тут у гэтым сховішча? No one could have predicted you would find this cargo. Таму што ўсе, нават калі яны кіруюць там здаравенным горадам, яны кажуць пра сябе: дзякуй, ну, мне, што ты прывёз, мне. А вось гэта кажуць у множным ліку. Дзякуй, што ты нам прывёз. Allow us to demonstrate our gratitude towards you with a gift. Дадатковы баланс для Сэма значна паляпшае баланс Сэма. Окей. Гэта файненька. We've increased your materials allocation. Now displaying your current porter grade. This is another new APAS enhancement. Super Balance Assistance. It's an upgraded version of an existing enhancement you may have used before. However, be advised that in order to provide this improved functionality, it must consume chiral crystals whenever you're in motion. Яна будзе паядаць хіральныя крышталікі. You would surely recognize this enhancement's potential. Anyway, we hope it conveys our Ну, яно можа быць карысным, калі ў нас занадта шмат грузу. its use. Take care, and please come again. Цікава, калі яно ідэальна кампенсуе вось гэта здабычу хіральных крышталікаў з паветра. Так. Я сюды заязджаць не планую, таксама заязджаць не планую. Так, это все не важно. Хронобиологу маленький грузик только. Че, не, покидаем як ёсць? Машинка, поехали. Спадзяюся, ты доживешь до конца подорожжа. І зараз пытанне, як мне так выехаць? Ну мне нормально так праехаць яшчэ патрэбна ўздоўж гары. Каб потым зноў да фантомнага каваля трапіць. Фантомны каваль? Я еду да цябе. О, і музычка пайшла. Упс, мінус дрэва. Випадкова, абсолютно випадкова. Дарэчы, браматрусы ўсё яшчэ працягваюцца. І хтосьці казаў, што калі мы поўнасцю сувязь усю усталюем, то стане стабільнай тэрыторыя. Не вельмі-то яна такая стабільная стала, на мой погляд. Яшчэ груз для Бэйпэс. Давайте забяром. Але я не буду вяртацца. Я просто зараз прытрымліваюся правіла, што груз мы дадаткова не бяром нейкі. Але Бэйпэс усё ж такі даволі карыснае паляпшэнне ўся. Я бы яго лепей пакінуў. Ну, машынка, не рабі гэтага свайго. Звычайнага.
Так. Сюди же, правильно? А, з іншого боку. О, мы ж можем маску гэтую. Давайте з маскай гэтай пабегаем. Чому бы не? Мне маски Хікса вельмі не хацелася прадаць, таму што нахрен іх. Вось, а маску этой чому бы не? Appreciate the help. Give me a moment to review the orders. Didn't know you'd handle that many jobs. You've got a gift for Ну, гэта дакладна нам не хопіць на наступную зорку. Мяне выгналі ў отпуск. Так-то я з верасня ною, але вось-вось-вось зараз узгаднім, падпішам і адпачнеш. А сёння ідзі. Ну, мне падаецца, гэта рашэнне часта прымаецца ад нагружанасці. Зараз проста хутчэй за ўсё не настолькі ім прям. Але альбо, можа, совесть з'явілася. Нарэшце адпраўляюць. Ну, віншую цябе з гэтым. Віншую цябе. Так, это мы не робім нічога. Яшчэ што-небудзь забраць нам па дарозе, можа. Не. Гэта ўсё не. Піца шэфу забіраем. Не. Хранабіолагу забіраем. Метагеноміцыст. Яна па дарозе дзесьці блізка там. Не, яе браць не будзем потым. Но ўжо праблема ў тым, што мы можам не давесці гэта ўсё. Вось гэта таксама мы паспеем загрузіць, таму што мы ўсё роўна лабараторыю гэту і абсерваторыю едзем. Оп. Нарэчы, наконт отпуска, блин, мне патрэбна отпуск браць. У мяне за гэты год толькі пачаўся, я пачаў толькі браць в отпуске, там узяў некалькі дзён з гэтага году, а год ужо амаль скончыўся. Які там сорам. В отпуск трэба ж адгуляць хаця б нейкі мінімум. Таму сам працадаўца, хоча ён так хоць і не, павінен шукаць варыянты. Я не ведаю, я, можа, працаваў у такіх канторах, у некаторых, ну, там, дзе я працаваў, у некаторых канторах абсалютна, ну, я пра Беларусь кажу. У Польшчы, дык увогуле прям абавязан, ты абавязан увесь свой отпуск адхадзіць. Вось. А гэта самае, у Беларусі у мяне хапала момантаў, калі такія, тыпу, ну, ты увесь в отпуск за свой год не выхадзіў, таму што там, блин, праекты ўсё астатняе рабіць. Ну, давай мы табе денежку заплатим і ўсё дадатковую. І гэта было прям, калі я расказваў камусьці, гэта такое прям вельмі крутое стаўленне, таму што шмат у каго не халеры, ну, просто не халеры. Не ў айцішца, а так увогуле. Тыпу, ну, не адхадзіў свой отпуск, твоя праблема. Да свідос, нейкі мінімум адхадзіць ты не павінен. Нічога не ведаем. Працуй далей. Так што, ну, я не ведаю. Ну, у Беларусі, мне падаецца, абсалютна не абмежавана, што ждаюць, тое робіць. На мой погляд. Калі ты не выбіў сабе в отпуск, ты можаш патрабаваць сабе в отпуск, і як бы па заканадаўству можаш патрабаваць, потому што, па сутнасці, гэта... Не, там у заканадаўстве, па-моему, нейкі там трошкі расплыўчатыя такія моманты з гэтым. Но ўжо не ведаю, ніхто не хадзіў у суд за гэтага. Так, а гэта хто? Мясцовы портэр запытваюць. Сейф-хаус пабудаваць. А ў мяне ёсць рэсурсы на гэта? Просто я магу пабудаваць, чаму бы не? Мне падаецца, у мяне рэсурсы тут заваляліся ў машыне. Калі мне прям хапае, то чаму бы не?
Реальные крышталікі і гума. А, ну полностью не хопіць. Не, прям вельмі не хопіць. Давайте все равно укинем их, чем бы не. Так, я са жніўня не могла сорваться, захрасла ў складаных узаемадзеяннях з заказчыкам. Сапраўды хрен каму перадаш справы. Ну, зноў жа, як бы глобальна, гэта не твоя праблема. Ну, я разумею, што я зараз расказваю пра нейкі абстрактны сусвет. Я думаю, што ўсе як бы разумеюць гэта, але просто мне падаецца, у сусвет быў бы прасцей, калі бы гэта скажем так, эта адказнасць не была на працаўніке. Ось. Глобальна гэта як бы не твоя праблема. Тое, што не хапае чалавека, які будзе апрацоўваць там заказчыка гэтага, там працаваць з ім, гэта праблема не твоя. Няхай шукаюць дадатковых людзей, наймаюць. Не хапае, гэта значыць, што у вас не хапае персоналу, вось і ўсё. Такое жыццё. Просто людзі, ну, яны, вядома, не жадаюць займацца гэтай справай і сабе лішніх дадатковай працы сабе ствараць. Гэта зразумелая пазіцыя. І яны ў гэты момант знаходзяцца ў пазіцыі сілы, таму што яны працадаўцы. Ось. Weather couldn't have made it easy, but you made it here safe and sound. Я пры гэтым такі кажу, такі разумныя рэчы, а сам сваімі жа рэкамендацыямі не карыстаюся. Нагадваю, мне ўсяго некалькі дзён там узято з гэтага года. Мне бы іх патрэбна выкарыстоўваць. У Польшы добра ёсць хаця бы магчымасць скарыстаць да канца да жніўня альбо штосьці такое да наступнага года. Вось я наадварот, я толькі ў гэтым годзе пачаў выкарыстоўваць свой водпуск гэтага года, таму што дагэтуль я выкарыстоўваў іх у апошні момант у наступным годзе. Ось, так што гэта яшчэ пазітыўна. Просто я зараз расслаблюся, у сэнсе, што не буду браць отпуск. І зноў такая ж халера пачнецца, так што не, трэба пачаць браць. Яшчэ 67 дзён застаецца. Вось, так. На такіх людзях, як мы, Аргана, і трымаецца кампаніі ўвогуле. Таму што як яны ўвогуле, працуюць без гэтага? Хвораму з тэмпературы прадаўжаць працаваць. Дык класіка, і проста гэта нездаровая херня. Тыпу, адзіны, хто ў гэты момант выігрывае, гэта працадаўца. Ну, калі ось, мы разважаем такім чынам, так? З зацікаўленых бакоў. Адзіны, хто выігрывае з гэтага, гэта працадаўца. Ніхто больш з гэтага не выігрывае. Я разумею, што мы ўсе такія працаголікі і не можам, утрымацца ад гэтага. Я разумею гэта пачуццё, яно мне занадта знаёмае, хацелася б, каб яго не было. Ну, ось. О, боже мой, так. Давайте беспека Бомбрейн. Пека Рэндом Брейн. Вось называется песня. Не, давайте без этого. Ось. Потишей, поспокойней. У меня сам начальник такие, яму яшчэ складаней отпуск сваліць, чым мне. Так. Зноў жа. Не тое, каб здаровая фігня. Не, ну як бы, ну такая спрэчная рэч. Яна, хутчэй, ведаеце, у чым праблемнасць яе, так? Я вось зараз думаю на гэтую тэму. А я тут магу праехаць? Малаверагодна, так? Я тут праз лесвіцу дабіраўся.
Ладно, тогда объедем. Попробуем объехать. Ось, no пека, no пека. Я там, до речі, на конт пека, я там маску хотів. Машина, ти можеш спинитися? Ось на конт цудов того, як машина може спинятися. Вона взяла, да спинилася. Так, а де масочка? Ось вона тут повинна бути. Ось вона там. О. Яка проблема з гэтым самым, з таким підходом, так? Не ў тым, што як бы ў моманце, калі вам хочацца, рабіце, да, пожалуйста, калі ласка, вам ніхто не забараняе, правильно? Тут хутчэй праблема ў тым, што у гэтым складваецца, скажем так, пэўнае чаканне, так? Ой, блин, я падабраў тое, што не патрэбна падбіраць было. Вось, тое, што зараз як бы ўсё добра і хочацца гэта рабіць, і чаму бы не, так? І усе выйгрываюць, і ўсе ў плюсе, так? Але вось гэты момант наступае, калі вы ўжо не можаце так рабіць, напрыклад. Ось. Альбо вам гэта проста немагчыма становіцца. Альбо гэта становіцца занадта шмат. І тады што рабіць? Даваць заднюю і казаць, што ўсе гэтыя дагэтуль моманты былі... О! Што гэта, груз паляцеў? Там груз паляцеў проста так. Казаць, што вось усе гэты, памятаеце усе гэты папярэднія разы, гэта было ад дабрыні маёй. Звычайна людзі, якія гэта рэальна, як бы карыстаюць гэта, яны такі, нічога не ведаю, твая праблема. Вось. І атрымліваецца, як бы у хвалах гэта раптоўна пераўтвараецца ў нішто, проста ў паветра. Тыпу, вы такі малайчынка, але ты малайчынка роўна да таго моманту, пакуль ты з гэтым пагаджаешся. Таму што тады ўсе абсалютна ў ноль уходзіць усе папярэднія разы. О, нам зараз прыйшло паведамленне, што тата ў чалавека знік дзесьці. Зноў. За хлебушкам выйшаў. Падарожнік гэты. Дарэчы, на здзіўленне машына спакойна сюды дабралася. Можа быць, нават і далей праедзем з ёй. Ну, наконт баланса. Баланс у мяне зараз, напрыклад, файны баланс. Мне падабаецца то, што у мяне зараз ёсць, але гэта рэдка, і я думаю, што гэта, скажем так, ненадоўга. Я думаю, што у мяне можа сітуацыя змяніцца і прыйдзецца працаваць больш. Я не вельмі хачу. Мне спадабалася працаваць менш, хоць у які-небудзь момант. Дасылаць смс-ку сірацей, хлопіцца з пачуваннямі. Не, нам жа ж патрэбна квестик зрабіць. Зорачкі ж мы неяк зарабляць павінны, так? А дзе мама таго малога? Ну, яна... Яму, карацей, пашанцавала, маці апынулася больш расторопнай і ратаваць хаця бы не патрэбна. Яна просто зваліла і невядома куды. А тата такі, ведаеце, такі сабе тата, карацей, і вось ён не адолеў зваліць. Пачакайце, крывавы бумеранг. І што? Мне ж ён ужо ёсць. Ён жа ўжо быў, у чым сэнс? Это паляпшэнне для яго, альбо што? Ён сказаў, што ён яго палепшыў. А чым ён яго палепшыў? Ага, дыстанцыя і пашкоджанне. Усё, тады пытання няма. I hope I can count on your support for that.
Take care. Ну, бумеранг, дарэчы, карысная рэч. Я думаў, што ён такі сабе, але ён насамрэч значна... Я, карацей, мог шмат дзе яго выкарыстоўваць, і гэта было бы лепей. Так, вярнуць яму груз. Я не збіраюся яму вяртаць груз. Да Фантом Сміта мы таксама не паедзем. У яго тут толькі акрамя керамікі нічога і няма. Зараз самае пытанне. Калі машына можа праехаць праз гару вось тут, то у нас все добра. Калі не можа, то у нас праблема. Ну як праблема? Мы будзем пераедзем на вазочкі. І на вазочках усё астатняе данесем. Так, мо ён сапраўды ўсё спрабуе кінуць сына, мы яго назад прыносім. Я ўпэўнены, маці проста больш прадумана. Можа, праблема не з татам, можа, праблема ў сыне. Што проста яны бацькі такія, што б такога зрабіць? Так, добра, мы тут праязджаем. Ну і ўсё тады. Спакойна сабе едзем. Правильно же я на тым месцы з'ехаў? Так, гэта будзе хронабіолог тады зараз, і якраз такі мы дабярэмся да паляўнічага на прывідаў. О, яшчэ для піца-шэфа. Што так шмат для піца-шэфа? Проста ён жа тут нават і не блізка, вось у чым справа. Я уронила на себе погрызенную хурму. Ну, вопратка на упарадку, альбо не? Для одинокого командира розные рэчы. Давайте заберем. Зараз уже не проблема забирать, потому что мы ведаем, что мы можем проехать увесь шлях. Ну, апошні ты будешь забирать. Трамплинчик ожидаю скоками. Давайте, поехали. Разгоняемся. Уи! Там нават груз для хронобіолога яшчэ ёсць поблизу. Добра, што на штаны не на белую майку з яйцатрусамі. Ну, так неблаго. Бо я фанат пакінуць плямы дзе-небудзь ад ежы. Я учора, я не ведаю, я такім крытынам сябе адчуваў у гэты момант. Я ўзяў кубачак, адпіваў з яго, і я не ведаю, якім чынам. Ведаеце, карацей, адчуванне, што не я, ну, праліў сабе на падбароддзе куды-небудзь, і яно капнула ўніз. Не, быццам бы проста міма мяне пралівалася гарбата, яна проста ручайком дзесьці лілася. Падбароддзе абсалютна сухое, і яно льецца, пралілася мне на нагу. Як я так... Я не разумею, як мне атрымалася. Такое адчуванне, што у мяне проста тэлепартацыя скрозь шаку адбывалася. Не то, каб яно там міма прям я ліў рта, не. Такі, як... Я адчуваю, што яно льецца на нагу, і такі, а як гэта адбываецца? І ведаеце, не першая думка такая, пачакайце-ка, трэба спыніцца, а я такі, які цікавы фенамен, давайце-ка, а як ён працуе ў гэты момант, і працягваю ліць сабе. Як такое адчуванне ў мяне можа быць на назе, калі я на падбароддзе нічога не адчуваю? Не, гэта, выбачаюся, гэта не учора было, мне падаецца, гэта ўходна несці было. Ну, вось такое. Альбо учора, неважно. Не думаю, што важно.
so late. I'll check your orders right away. Ну, дарэчы, вось каментары тых, што ад персанажаў пра тое, што там уначы прыходзіш альбо ў дрэннае надвор'е. Даволі прыемна, такая дэталь мелкая. I can't believe my eyes. А яшчэ дадаткова у мяне, я вось задумваюся, Сэм жа працуе, па сутнасці, ён ходзіць і дастаўляе на працягу некалькіх дзён, вось як мы яго ганяем. Днём і ноччу ён ходзіць, ён не па тыпу там 8 гадзін працуе, ён па некалькі дзён працуе і потым толькі адпачывае. Have enough materials? I've made more available to you if you need. Now displaying your current porter grade. I was thinking this might be of use to you, so take it with my compliments. Яшчэ дадатковая рэч нейкая. А, энергетик, подвесочка. Так, больш стаміны будзе. Make deliveries, right? I made a little something that I'm confident will give you an extra boost. I can't say for certain if the effect will be that significant, but you may as well try it out. Anything to make life easier, right? Гэта навукоўца выглядае быццам ёй гадоў 15. Да не, ну хапаеш дарослых, хто выглядае даволі маладымі. О, давайте закинем груз, які нам не патрэбна. Для камандира, напрыклад. Там прям такі трек, прям фігачить. Боевые. Так, командиру мы доверяем. Ну, доверяем, ну, в сенсі, іншим доставщикам. Так, БПАС вось гэтае. Няхай хто-небудзь таксама доставіць. Ён далёка. Зноў да БПАС. Центр. Пицца-шефу мы сами доставим. И заказы яшчэ раз перапроверить. Вернуть ёй груз. Вернуть ёй груз. Добра. Доставить яе сястрычцы. Не, ўсё незручна. Ўсё незручна. Ўсё не туды, куды мы накіроўваемся. Так, а вось тут можна. Вось гэта можна ўзяць з сабой. Да Хартмана можна ўжо, напрыклад, браць. Можам браць наступныя грузы проста. Мазерхуд пакуль не тое. Давайте до Хартмана возьмем грузов. Чекайте, я забрал яго докладно? Ну так, грузник. Просто не было моменту размеркавання, я неуважлівы, може бути. Може був. Ну, трек такий прям бойовий. Ось до чего проводить сидение весь час у бункера. Ни разу под дождем херальной бодай не была. Ну. А там дед які-небудь, карацей. Піца-шеф. Ось піца-шеф докладно выбіраўся на вуліцу. Свежым паветрам дыхаў. Яму усяго 12 гадоў насамрэч. Так, давайте-ка да гэтага самага. Лабараторыя Хартмана. Вось, Ghost Hunter. Трэба для яго груза падбіраць зараз, таму што мы да яго зараз прыедзем. Возьмем для хронобіолога.
Хоць і гэта прям літаральна за намі, але ладно ўжо. Груз для дата-сайентісткі. Чё гэта пакрыху. Так, а дзе Ghost Hunter-то? Вось там. І гума злева. Хрен з ёй з гумай. Дарэчы, я вось падумала, мне трошки шкада, што ў Fragile адкацілі эфект Timefall. Я думаю, што ў гэтым мае сэнс. Але гэта пытанне, ці жадаеш ты больш драмы ў гэтым ці не. Таму што тады атрымліваецца ў яе нейкае жыццё без пазітыўных момантаў увогуле ні халеры. Тыпу Хікс яе забіў 2 разы. Ну вось такое, скажем так. Это ўжо пытанне выключна, мне падаецца, жаданне больш драмы альбо не. Так, пачакайце-ка. Што? Is the drawbridge Cupid triggering some sort of access restriction? As I recall, it suppresses... This facility's occupant is unable to receive you at this time. Access restrictions are in place. Is the drawbridge Cupid Так. triggering some... Паслухаємо зараз. As I recall, it suppresses connections to the other side. Нам патрэбна сувязь змяніць. Occupant is deceased? Perhaps you'll be able to meet them again if you deactivate the drawbridge Cupid set. А як мне яго пераключыць? А як Cupid пераключаць? Мне казалі, што гэта можа зрабіць у любы момант. Вось. Пераключыць Cupid. Давайте захаваемся. Мы ўвогуле, мне падаецца, апошні раз захоўваліся ўручную. У 7-м эпізодзе. Мы захоўваліся месяц назад. Каб вы разумелі. Яно як бы не абавязкова, абсалютна. Але просто факт цікавы. Выключаем Cupid. Drawbridge запущена. Ну-ка. Достава. Магчыма, зараз поездка до піцца-шафа. Not the best weather for travel, I know. Hold Hold on a minute while I check order info in the system. Што? Ghost Hunter сам по сабе прывід з іншага боку. Ну-ка, ну-ка. What a pleasant surprise. You decided to bring the motherload. Мне падаецца, я ўжо яго гэта самае. Цікава. Ну. Didn't expect you to bring me this, but I'm glad you did. Не раскажаш мне сваю гісторыю, мужика? Да яго, глядзіце, якая справа, да яго нельга было дагрукацца, калі у нас быў актываваны Cupid. Cupid зараз займаецца тым, што ён адразае сістэму з іншым бокам, то бок з берагам. Неправільна. З пэўным берагамі, карацей, з сувязю паміж мёртвымі і жывымі, так? Ён як бы прыкрывае яе, такім чынам як бы разрывае гэтую сувязь. Вось. Але калі яна адключана, то тады і з Ghost Hunter'ам я паразмаўляць не магу. То бок ён не жывы.
У сэнсе прывід. Мы ведаем, што пасля смерці застаюцца біці, а не прывіды. Пытанне. Ну, сам факт. Поўнасцю, калі ты актывуеш Кьюпід, то бок разрываеш сувязь з мёртвымі, так? То ты з Гостхантером паразмаўляць не можаш. Прям не можаш абсалютна. Типу, просто недоступною вона становиться. Піца-шефу достава. Увогуле ў іншы бок. Хронабіологу достава. Экспрэс-дастава вельмі далёка. Не, мы гэта рабіць не будзем. Але для яго нічога няма. То, па сутнасці, вось акультныя гэты самыя часопісы для нашага піца-шефа. Вот что есть. Ён жа паляўнічна правідаў, можа яму трэба проста быць адключаным ад сеткі, каб рабіць свае даследаванне. Не, я так не думаю. Я думаю, што тут нешта пацікавей. Так, добра, это мы зрабілі. Дарэчы, наконт гуленняў, які можна пагуляць потым. У мяне, ну, блин, у меня ўсё гэта змяняецца кожны дзень. Я, зноў жа, вельмі не упэўнены. Наконт просто добрыя опцыі, я думаў узяць ды прайсці Hollow Knight. Hollow Knight файная гульня, не тое, каб шмат сюжэта, больш геймплея. Як бы ёсць што парабіць. Мне падаецца, цудоўны варыянт для праходжання на стрымах. Тым больш, што мы ўжо пачалі яе, просто не дапрайшлі. Зараз дастава для піца-шефа. Такі ж прывід, як быў прэзідэнт, так? Нешта падобнага ўзроўню. Так, а піца-шеф у нас. Ось там. Мо назад Кьюпіда включиш? Да як бы не, чому бы не. І воно не настільки ж складані становиться усё. Покину пакуль. Не, калі вы ведаеце нешта, чаго не ведаю я, зараз, я думаю, спойлер на дадатковы контент, гэта... Опа! Сказаў ён, што гэта не праблема. Не, я не жадаю воевать зараз. Оп. Ой, Кьюпід сам уключыўся. Калі вы ведаеце нешта, што не ведаю я, калі ласка, расказвайце. Ну, у сэнсе, што куды прыйсці, што тыркнуць, каб нешта паглядзець. Таму што я хацеў бы пабачыць дадатковы контент. Просто за тым, як я зараз гуляю, я магу яго просто не пабачыць, таму што некаторыя контента я пазбягаю. Напрыклад, боек. Зараз. Тут просто мы як бы асноўны сюжэт увесь прайшлі, і спойлеры, якія я ўсё роўна планую, як бы... Я дакладна не возьму увесь дадатковы контент за вось гэтыя 3 стрымы, якія ў нас будуць. Гэта 100%, гэта прям не пытанне. Я разумею, што я не закрыю там на 100% гульню,
А я не ставлю мэтай закрывать гульню на 100%. Потому что, як ви бачите, ну, у нас другі стрім. І у нас, па сутнасці, амаль... Мы открываем розныя штукі мелкія, але гэта ніяк не змяняе там глобальна нічога абсалютна. Это не раскрывае неяк сусвет больш, альбо штосьці такое. То бок просто ў сваё задавальненне гуляем у сімулятар дастаўшчыка. У тых месцах, якія мы просто недастаткова як бы наведалі, таму што мы займаліся сюжэтам. Можна, напрыклад, было бы паставіць мэтай, канешне, пакемонаў палавіць. Ось. Але і пакемонаў ловіць. Як бы няма геймплей неабходнасці, таму што я літаральна буду лавіць пакемонаў просто для самого факта іх лаўлення. То бок яны мне не патрэбны самі па сабе. Тым больш, што самы круты пакемон у мяне ўжо ёсць, мне навошта мне яшчэ? Так, там для дата-сайентісткі. Груз. У мяне один бурзик, так? Ён у мяне один. Іх можна некалькі аднаго тыпу сабраць? Мы просто, по-моему, абмяркоўвалі... у цябе ж один бурзик. У сэнсе, што гэта адзіны біці, які ў мяне ёсць? Так, толькі бурзик. Ну што, піца-шэф? Трымай. Колькі ж я ўсяго табе прывёз, а? 5 зорак за гэта. Адразу давай. I'm sorry for making you work late. One moment while I check the orders. Excellent work. This cargo is... Where did you find this cargo? Цудоўна, 2000 лайкаў і... Ну гэта, як звычайна, ён... Опа, не, амаль 5:40. Вы паглядзіце. You're always working so very hard, Sam. Believe me when I say that I am grateful beyond words. You are always so willing to help. Allow me to increase your materials allocation once more. І ўсё атрымліваецца, так? Ён больш нічога мне і не прапануе. Ну, просто вось мы нават зараз займаемся чым, так? Ну, як апісаць. Мы паляпшаем адносіны, але пры гэтым мы нічога за гэта не атрымліваем. As thanks for your assistance. А, не, ну ладно, вось зараз ён нам яшчэ один прыём даст. To have. А, і яшчэ капелюшак. Так, новый прыём. Баланс і новый удар. Новая тэхніка. I believe you are finally ready to receive this. Read it to obtain the knowledge of yet another of my secret techniques. The great spinning pizza slam. It is based on traditional pizza tossing movements. With proper execution, it can be devastating to an enemy. Even the mechs you sometimes face would be Ні разу не карыстаў гэтай тэхнікі ў рэальнай бойцы. Ну, з тымі маімі блеямі гэта не дзіўна. will seem easier than ever now. Learn and practice with VR training. Ah, I have a knit cap for you too. I was thinking earlier that it might suit you. That is all for now, Sam. Take care. Давайте-ка паспрабуем гэты прыёмчык. Так.
А што, а дзе? А дзе прыём-то? Так, зараз мы гэта ўсё закінем у наш грузавічок. Штосьці я удара не бачу. Я так разумею, мне патрэбна на кімсьці гэта прымяняць, потому што інакш яно само па сабе ніяк не працуе. Так, это ўсё ў грузавік. Супернік патрэбны. Ну, шкада. Усё, стрывок, і ўсё, і далей нічога не адбываецца. Піца Атамі. Што у вас тут? Можа заказ, які па дарозе мне ёсць? Вось сюды можна даставіць. Так. Гэта ж не экспрэс, там нейкая дастаўка, не? Экспрэс. Цудоўна. Экспрэс туды яшчэ. А давайте мы зробім такую экспрэс-дастаўку некалькі месцаў. Ну, вось гэта... Не буду рабіць. Так, я вось так, я заеду ў абсерваторыю, і потым па дарозе хуценька у гэты самы, у раздатачны цэнтр. Абсерваторыя і раздатачны цэнтр. Экспрэс-дастаўка. Так, гэта новы тып, гэта адначасова і трымаць вертыкальна і хутка. Што? Гэта ўсё не памяшаецца? Так. Так, не, пачакайце-ка. Мне патрэбна тады даверыць частку груза, таму што я проста не магу. Піянеру у паўночную лабараторыю мы туды зараз заедзем. Лабараторыя Хартмана пачакае пакуль. Так, Мазерхуд, вось гэта Data Scientist. Data Scientist, механіку, Eastford Node таксама адпраўляецца ўсё. Хранабіолагу. Вызваляем месца, таму што мы... Оп. Вось зараз павінна хапіць. Так? І вось зараз гэта да заказа. Экспрэс-дастава будзе. Ну і зараз паспяшаемся, у нас ажно 2 таймеры. На 3 хвіліны, на 4 хвіліны. Абсерваторыя вось там. Што цікава, ведаеце, што зараз адбылося? Я пачуў дзіцячы смех. Але ён вельмі прыглушаны, лайкаў я не атрымаў. То бок, ну, па сутнасці, у Сэма ёсць успамін пра Лу, вось гэты, пра смех дзіцячы, што ёй падабаецца хуткія паездкі. Так, зараз я не ўпэўнены нават, з якога боку мне так падступіцца. Паспрабуем тут праехаць, давайте. Отчапитесь. Отчапитесь. Спешаемся. Пиццу доставить, не побить. Это бурзик, огромный смех. Не. Это Хартман. О, не Хартман, вибачаюся, Долман.
Машина и так уже загружена, ничего подобрать не могу. Так, достава номер раз. Сэмман. Пожалуйся. Хиксман. Ага. Hey there. Thanks for coming out to see us. Let's see what the orders have to say. I didn't think anyone could get here this fast. But then, you're not just anyone, are you? I can't believe the sheer amount of work you've done for us. You are an inspiration. Так, ну гэта, конечно, было цудоўна, але ўзровень вы мне не далі. Я не задаволена. Маглі бы і даць ужо ўзровень. Be sure to lend us a hand again, okay? Take care. Я ж спадзяюся, таймер не ішоў, пакуль я ўсе гэтыя размовы слухаў. А зараз, па сутнасці, па дарозе просто. У нас ёсць 2 хвілінкі роўна. Па ідэі, па дарозе мы павінны проста ўзяць ды даехаць. Калі мы атрымліваем хіральныя крышталікі проста з паветра, то гэта вельмі павольны працэс, я скажу. Я не ведаю, хаця, можа і неправда. Трэба прасачыць, мне цікава, колькі генеруецца хіралія за проста нашае падарожжа. Засталося менш за хвіліну. Не так-то уж і хутка, я вам скажу. Можа, не такая добрая ідэя была. Это типа машина на паскоранным руху. Але ледь едзе па адчуваннях. Можа, таго, што яна ўжо такая пашкоджаная. Таму. Осталось 10 секунд. Віншую нас, мы не поспели. Крыху не поспели. Не поспели. Все, пицца бесплатная? Не-не-не, все равно. Нам все равно заплатить нашими лайками. Может быть, трошки меньше за то, что мы не поспели. За наступную пиццу будет скидка по лайках. Некие тут жорсткие тайминги. У першай частцы доставы экспресс были нейкай лухтой. Яны табе столькі часу давалася, што калі у цябе ёсць структура пабудаваная, прям не праблема, я не ведаю, што патрэбна рабіць, каб не паспець. Вось, калі структура ёсць. Калі структуры няма, то ты паспяваеш. Просто звычайна паспяваеш.
Калі мы ўжо пачнем транжырыць лайкі, ну, ведаеш, лайкі такая валюта. Ёй складана карыстацца. Яна амаль як крыптавалюта, толькі крыптавалюты хоць 10 можна карыстацца. А тут нават піцу не набыць. Не, можа быць, тут ёсць нейкія ценявыя брокеры, якія абменьваюць лайкі на валюту, нейкую іншую. Я не ведаю. Так, достава есть? Нам рознае ўжо, па сутнасці, мы атрымліваем сабе ўпрыгожванне рознае. Што гэта там? 2 кенгуру б'юцца? Окей. Типа монс удараў падвышае. Так. Монс удараў падвышаем. You should find your close quarters combat abilities much improved with this little fella on board. Sure, he might just seem like a good luck charm, but fighting's about more than physical strength. It requires strength of will too. This accessory will help you harness yours, and in so doing, increase the damage you inflict. But don't take my word for it. Try it out. Order complete. Я думаю, на гэтым цудоўным моманце з дастаўкай піцы мы на сёння будзем скончваць. Мы за сёння насамрэч спалучылі ўсю тэрыторыю, то бок у нас ужо ўсё адчынена, уся Аўстралія. У нас нават яшчэ часткова дарог пракладзена, там манарейку мы падбудавалі. Так што і палепшылі сувязі на гары. Дарэчы, колькі у нас там? Па 3 зоркі прыкладна на кожным, так? Прыкладна так. Ось гэты БПС толькі адстае. І падарожнік гэты. Але на падарожніка амаль нічога няма, я так разумею, патрэбна квесты для яго выконваць. Вось. Рыбак таксама зусім ніякі. І вось даузер мы... даузер мы, дарэчы, неблага палепшылі. Цікава. Цікава. І хард мы амаль 5 зорачак атрымалі. Вось. Але заўтра будзе апошні стрым, які я планую рабіць па дадатковаму контенту, то бок заўтра апошні дзень. Калі вы жадаеце яшчэ чагосьці там паказаць, ну там кудысьці мяне адправіць, і каб мы разам паглядзелі штосьці, калі ласка, можете закидывать на дэстрэндинг, я думаю, дадатковага контента яшчэ хапае. Але, на жаль, ніякіх катсцэн я не выбіў сёння. Я разлічваў, што што-небудзь пабачу гэткае, але няма нічога такога. Вось, усё даволі звычайна было пакуль што. Ну, вось. Я прям разлічваў, што я калі спалучу Аўстралію, мне нейкую катсцэнку нават пакажу, таму што гэта ж не абавязкова. Вельмі відавочны майлстоун такі для гульні. Вось, але не, нічога мы за гэта не атрымліваем. Спаць да раніцы. На жаль. Вось. Так што так, заўтра апошні раз з панядзелка мы пачынаем серыю стрымоў па Divinity Original Sin 2. Вось, мы зладзім... Я не думаю, што 3 стрымы, я думаю, што будзе хутчэй за ўсё паўтары тыдні, як мінімум. Можа быць, нават 2. І потым я планую зрабіць адзін тыдзень выключна па рулетцы, каб мы штосьці гулялі з рулеткі. Вось такія прыкладна планы на бліжэйшыя, колькі гэта ў нас атрымліваецца. Амаль месяц. Вось. А там уже што-небудзь возьмем яшчэ і будзем вырашаць. Паглядзім яшчэ. Ось, я яшчэ пакуль не ўпэўнены. Праз месяц я магу 10 разоў змяніць сваё меркаванне. Ось, а на гэтым усё. Я зараз буду глядзець, хто ў нас чым займаецца, што ў нас... О, дарэчы, тут жа можна бэкграунды мяняць. Можа, бэкграунды, якія адчынілі нам, не? Малюнкі гэтыя. І мае скриншоты, дарэчы, тут ёсць. А вось гэта кайфова. Ну, то, што скриншоты ёсць. Давайте каточка. Будзе каточак. Блин, не, чакайце, там пацвердзіць неяк патрэбна. Каточак. Яшчэ можна перасоўваць. Дык не, нармальна такая фішка. А чаго я ёй раней не карыстаўся? Так, а што яшчэ можна ў нас паставіць такога?
Ну, скріншотик такі. Тільки яны размытыя трохі такія прям. Во. Вельмі прыгожа. Прям кайфова. Окей, я спачувачку за гэта атрымаў. Добренька, на гэтым я скончваю. Вас я перадам далей. Я зараз пагляджу, хто у нас што стрыміць. Заўтра у нас усё яшчэ Death Stranding, і гэта будзе апошні стрым, ну, як бы запланаваных. У нас зараз, я бачу, ёсць дзед Максім, які гуляе ў Zone Dark. Дарэчы, даволі даўно не бачыў дзеда Максіма, спадзяюся, у яго ўсё добра. Зараз я яго вам і перадам. Я вас яму і перадам. Да пабачэння. Feeling well rested after some quality shut-eye?